Добрый вечар. Сёння гуляем у Citizen Sleeper. Другую частку. Першую я ўжо праходзіў, на жаль, не на стрымах. Але агульная гісторыя расказвае пра андроіда, як мінімум гэта было ў першай частцы, і як выглядзячы па скриншотах, тое ж самае будзе ў другой. Гісторыя расказваецца пра сліпера. Гэта такі андроіда-чалавек, які калісьці, скажем так, працаваў на карпарацыю. Але ўжо не мае ні сваёй асобы, нічога. Адзінае, што ў яго засталося, гэта яго жыццё як андроіда. Пры гэтым яго засталіся пачуцці і трошкі механічнае цела. У прынцыпе, гэта ўся гісторыя. Першая частка расказвае пра андроіда, які трапіў на станцыю дзесьці далёка на задворках галактыкі і са сваімі праблемамі, якія яны там вырашалі. Вітаю, Багема. Вось. І гэта даволі такая трошкі першая частка была трошкі меланхалічная гісторыя, якая трошкі сумненькая, саундтрэк вельмі падыходзіць, візуальны стыль таксама. Пры гэтым андроід спачатку спрабуе неяк наладзіць сваё жыццё, бо яму немагчыма існаваць без спецыяльнага там прэпарату. Вось. Другой частцы я не ведаю, ці працягвае другая частка гісторыю першай, бо у першай частцы было шмат канцовак, вельмі шмат, і ўсе яны правільныя, скажем так, там няма такой, што вось канцоўка вельмі дрэнная, ну, скажем так, не падыходзячая альбо будзе не кананічная. На мой погляд, яны там усе даволі вартыя, у некаторых ён андроід з'язджае з гэтай станцыі, у некаторых ён застаецца і застаецца яшчэ з рознымі людзьмі там. Вось. У маім выпадку гэта было застацца з людзьмі і ну, дапамагаць ім далей развіваць гэтую станцыю, якая была напалову закінутая нават. Вось. Паехалі. Click to start. Добра. Нам не тое, каб шмат інфармацыі патрэбна. Спадзяюся, туторыял будзе, бо я трошкі не памятаю, як гуляць у першай, і хутчэй за ўсё механікі яны нейкія змянілі. Туторыялы уключаны. Так, складанасць. Складанасць нізкая. Для тых, хто... Ну, у гульне... Вітаю, Рэгана. Галава лепей ужо... Ну, яна, у прынцыпе, яна пачала даходзіць, я удала спыніўся, скажем так. Таму што... Ну, учора стрым прырываў трошкі раней, таму што з самага пачатку стрыма галава балела, і потым яна проста горш станавілася, не гледзячы на гэты самы, на аспірын. Вось. Яно пачало даходзіць праз пару гадзін пасля стрыма, само па сабе проста. Можа, таму, што я менш напружваўся і проста адпачываў, сядзеў гуляўся у XCOM, па-мойму, першы. Вось, сядзеў гуляўся, адпачываў, і ў выніку яно само па сабе так і сышло, і на раніцу ўжо ўсё ў парадку. Вось. Citizen Sleeper мае кіткі дайсаў. Некаторыя рэчы дайсамі вырашаюцца, як вам пашчасціць, не пашчасціць, нешта зрабіць. Таму яна такая, яна крыху па стылю, ну, калі глобальна, яна такая трошкі РПГ, але як бы, ну, вы проста робіце некаторыя рэчы на станцыі, як вы вырашаеце. Галоўны сюжэт ідзе, ну, у першы час, як мінімум, ішоў даволі лінейна, не той, каб глобальна вы супер-супер вырашалі, але канцоўка ад вас поўнасцю залежала, і там з кім пазнаёміліся, з кім дамовіліся. Гэткі больш, ну, не варыятыўны, а, скажем так, па галоўных падзеях і галінах, куды ты пойдзеш, разгалініваецца так гульня, як Disco Elysium, і пры гэтым яшчэ, ну, так, вельмі Disco Elysium нагадвае, толькі касмічны такі. Менш абсурду, больш сур'ёзная у гэтым сэнсе. Вось. Я бяру стандартную складанасць. Нам трэба абраць нашага гэтага самага сліпера, то бок галоўнага героя. Гэта мы калісьці былі чалавекам, але ўжо чалавекам як бы і не з'яўляемся. Я не памятаю дакладна, як момант гэты працуе, але агульная ідэя такая. Карпарацыя, можа быць, гэта ўжо іншы тып нейкі, тып экстрактар, аператар і машыніст. Мы агурок, ну, тут ужо складана сказаць, магчыма, і агурок. Справа такая. Чалавек калісьці, ну, у першай частцы як мінімум, чалавек аддае сваё цела на тое, каб аплаціць, напрыклад, ён літаральна дае сваё цела на тое, каб аплаціць далгі, якія, ну, у яго ёсць, там, не ведае, не бачыць ніякага выхаду са свайго становішча, і яго цела становіцца, скажам так, яму сціраюць усю памяць, яго змяняюць, і пакідаюць працаваць, скажем так, на станцыях у нейкіх месцах гэтай карпорацыі. Пры гэтым карпорацыя падсаджвае гэтых, ну, людзей, ужо не людзей, не ведаю,
на залежнасць ад антыбіётыка. Ну там не антыбіётыка, ад лека, які дапамагае пасля трансфармацыі. Вось. Некаторыя з такіх істот, ну, істот, як не ведаю, андроіда, можа, сліпер, карацей. А некаторыя сліперы збягаюць і у выніку пакідаюць як бы гэту карпорацыю, але доўга існаваць яны не могуць без гэтага лека. Таму займаюцца у галактыцы ёсць нават кантрабанда альбо замена гэтаму леку, які даволі складана знайсці, бо сліперы без іх працягнуць доўга не могуць. Вось. Ну і наша гісторыя не ўпэўна дзе, у нас выбар. Машыніст, гэта сліперы, якія пабудаваны, каб рамантаваць і мадыфікаваць аўтаматычныя сістэмы, выкарыстаныя ў карпаратыўнай здабычы рэсурсаў. Машыністы гэта вельмі прасунутыя інжынеры, але іх ізаляваная праца азначае, што яны ім даволі часта складана складана прыходзіцца сацыяльным узаемадзеяннем. Так, іх спецыяльны скіл, фокус, дазваляе ім фокусавацца на адной задачы і, ну, карацей, прасцей яе зрабіць. Яны гіперфокусіруючыся антысацыяльныя. Так. Машыністы назначаны сліперы назначаны на працу машыністам, звычайна вельмі асцярожныя і структураваныя людзі. Добра. Аператары. Пабудаваны для таго, каб працаваць з дронамі і дыстанцыйнымі машынамі, выкарыстоўваючы сеть. Каб выкарыстоўваць карпаратыўную здабычу рэсурсаў. Я так разумею, гэты сліпер у нас увогуле, любы сліпер, якога мы не абярем, ён неяк са здабычай рэсурсаў будзе звязаны. Так, у аператараў ёсць экспертыза ў працы з інтэрфейсамі і камп'ютарнымі сістэмамі, але яны больш фізічна слабыя, чым іншыя сліперы. Іх здольнасць ребут дазваляе ім хакаць іх асабістыя сістэмы, каб перавыкінуць дайсік. Рызыкоўная, але патэнцыяльна вельмі моцная здольнасць. Так, добра. І экстрактар. Экстрактары, сліперы-экстрактары пабудаваны, каб што? To work at the coalface. Ну, карацей, у самых рудніках яны працуюць. Звычайна у складаных беспаветраных прасторах. Экстрактары маюць высокі ўзровень фізічнай трываласці, і іх упэўненасць азначае, што іх упэўненасць азначае, што ім складана з задачамі, якія патрабуюць інтуіцыі. Іх здольнасць раллі дазваляе ім матываваць іншых у іх камандзе, падвырашаючы іх дайс каманды. Окей, я не ведаю, што гэта такое. Так, добра, ну гэта як такі моцны лідар, скажем так. У нас ёсць хакер і машыніст, інжынер. Давайте, можа, гэтага барда няма. Я думаю, як бард мясцовы, гэта якраз такі экстрактар будзе. Адначасовы трывалы, і пры гэтым той, хто можа падтрымаць іншых, скажем так, сваімі, ну, там вось ёсць матываваць іншых у сваёй камандзе, падняўшы іх крыўдаць. То бок ён, скажем так, у нас ёсць інжынер, engage, ёсць тут нешта як... Я не ўпэўнены, вось інтэрфейс, інжынер, endure, інтуіт, я так разумею, гэта інтуіцыя, engage. Ведаць бы, што гэта за здольнасці такія? Ой, блин, не то націснуў. Ну, у прынцыпе, мне цікава машыніста паспрабаваць. Мне падаецца, адзінае, што зноў жа у яго праблемы. Вось engage гэта ўзаемадзеянне з іншымі. Ён зусім не сацыяльны. Вось. Мне падаецца, самы збалансаваны будзе гэты самы аператар. Адзінае, ён слабаваты фізічна. Вітаю, хэдхампер. Добрый вечар. Я думаю, аператар будзе самы збалансаваны, мы і з людзьмі парагутарым, і рэчам будзем займацца, таму што мне падаецца, ён больш за ўсё нагадвае сліпера і, ну, тых сліпераў, якія ёсць у першай частцы. Яны там усе плюс-мінус з тэхнікай звязаныя, наколькі памятаю. Добра, давайте тады возьмем аператара. Я так разумею, што мне аўтаматычны перакладчык вельмі дапаможа.
Вітаю, Хейбані. Добрый вечер. Я думаю, я возьму автоматичный перекладчик, каб сёння не напруживаться. Якасць, вядома, будзе такая сабе, а тэксту тут будзе, ну, таксама шмат. Адзінае, што тут больше будзе дзеянняў, чым у гэтага самага, у тым же Disco Elysium, по-моему. То бок тут шмат дзе патрэбна просто прапланаваць сваё дзеянне, што мы будзем рабіць. На Warcraft Adventures отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі, Хэтхамбер. Так, перакладчык. Перакладчык. Оп. У момант перад абуджэннем цёмная прастора перад садомымі... Так. Угу. Перед вами у момент перед абуджэннем перед вами цёмная прастора перад свядомымі думкамі. Вы змагаецеся, каб знайсці кавалачкі сябе. Звычайна гэтыя кавалкі прыходзяць з пэўнай кадэнцыяй. Кожная з'яўляецца паслядоўнай, як кажется, загрузкі старога тэрмінала. Спачатку вашае цела штучнае, скампраметаванае, але ўсё роўна перадае сэнсавыя дадзеныя. Потым кантэкст. Ветрык фільтрацыі паветра, мяккі кантакт вашага спальнага месца пры нулявой нагрузцы. Конечно, Warcraft потягнул. А чому бы не? Warcraft файная гульня. Я так і не дабраўся перапрайсці. У мяне, карацей, у мяне свая гісторыя з Warcraft 3 Reforged, потым, можа, дабяруся. Затым эмоцыя, уваходжанне ў фокус, уваходжанне ў ваше цела, прыносячы з сабой так. Потым эмоцыя, фокусаванне, вяртанне ў сваё цела, прыносіць з сабой гэты першы інстынкт, той, які аформіў вашы апошнія 100 цыклаў. Страх. Але гэтая знаёмая паслядоўнасць не даходзіць. Замест гэтага вы не вы не прашвартаваныя ў прасторы. Ну, то бок, далёка ў прасторы. Ваше цела аддалено, і ваш кантэкст маўчыць. Нават вашы эмоцыі нейкім чынам схаваныя і раскіданыя. Сярод усёй гэтай бязладзіцы прыходзіць толькі адна знаёмая рэч — страх. Гэта мітуслівы, панічны страх. Страх утаплення, страх падзення. Страх, які прымушае вас адчайна цягнуцца да любой стабільнай кропкі. Гэта страх кажа вам, што нешта не так. З вамі нешта вельмі не так. Абудзіся, сліпер. Голас шэпча табе на вуха. Дзеянне, якое прымушае вас раптоўна ўсвядоміць сваю галаву, якая пульсуе ад болю. Ваше цела зацвярдзела ад напружання. Пазітыўны пачатак, так? Можна патлумачыць за ўзнагароды? Ёсць. Гэта ўсё, будзем гуляць у гэта. Гэта ўсё адны і тыя ж узнагароды. Вітаю, пінгвін. Толькі на котлеткі у нас зараз зноў развалілася за гэта. Дай-ка я выпраўлю зноў гэта. Так, я зараз патлумачу за ўзнагароды, проста апошняя прыляцела, і яна недакладна назву гульні указвае. Трэба выправіць. Выправіў. Дык вось, наконт гэтага самага, наконт узнагарод. Узнагарод некалькі. Калі бярэцца ўзнагарода, там можна ўвесці ў поле любое паведамленне, насамрэч. Але яно прызначана для таго, каб вы увялі нейкую назву гульні, якая вам падабаецца, якую вы жадаеце, каб яна прасоўвалася і перамагла, магчыма. І колькасць, калі вы абярэце гэтую гульню, то бок увядзіце назву, напрыклад, я не ведаю, Devil May Cry 5, так? То балы адправяцца на тую гульню, якую вы увялі. То бок, калі вы увялі Devil May Cry 5, то яно дакладна вось на Devil May Cry 5 адправіцца і будзе складвацца. То бок у нас гэты спіс лідараў справа зверху, ён якраз такі паказвае поўнасцю ўсе гульні, на якія закідвалі балы. Чаму узнагарод некалькі? Кожная ўзнагарода мае розную кошт, скажам так. На Твічы няма магчымасці зрабіць так, каб вы самі ўводзілі кошты, які вам падабаюцца. На жаль, такой магчымасці няма. Можна ўвесці альбо... я павінны кідаць вам я даю як бы фіксаваныя ўзнагароды. Некаторыя з іх 100 каштуюць, некаторыя 500 і гэтак далей. У выніку атрымліваецца як бы ўзнагарод больш, чым ёсць, і гэта больш для зручнасці, каб вам па 100 не прыйшлось закідваць кожны раз, каб вы маглі пачакаць і набраць, напрыклад, вось 10 тысяч, як на Warcraft Adventures адправілась. Так што, у прынцыпе,
прынцыпе, далей як гэта працуе. Вось Вулчар адправіла яшчэ на 100 на котлеткі. Прывітанне. Да ё-маё, што ж вы здзекуецеся, што ли? Зараз я выправлю. Так, ніякага абмежавання ў гэтай штукі няма. Котлеткі гэта стрым, кукінг стрым. Гэта не гульня, гэта адзін з рэдкіх выпадкаў, калі гэта не гульня ў спісе. А гэта кукінг стрым, на якім я буду смажыць котлеткі. Вось гэта ўсё. Вось. Адзінае, што ён будзе не на гэтую пятніцу, бо для гэтага стрыма мне патрэбна падрыхтавацца, камеру паставіць, вось гэта ўсё. Ну, карацей, гэта не тое, што я магу імгненна зрабіць і на любы тыдзень, таму гэта пэўна падрыхтоўку патрэбіць. Гэта дыверсія. Ну, літаральна так. Так-то галасаванне для гуліну, в асноўным. Котлеткі хутчэй выпадковая рэч. Так, дайце-ка, мне падаецца, там альбо нешта парушылася, альбо у нас занадта шмат гулін стала. Дайце-ка я выправлю. Спадзяюся, там выправілася у нас галасаванне. Чаму на першым месцы героі 4? Так, зараз я пагляджу, бо мне падаецца, там у нас месца ўжо скончылася для гулін, і яго трэба выправіць. Так, на першым месцы Mass Effect за злачынца і роўна настолькі ж маюць котлеткі. Окей. Гляджу за вами. Окей. Так, у астатнім мне падаецца нармальна. Зараз котлеткі яшчэ раз праверу, што яны адзіныя у нас, а не разваленыя. Так, усё нормально, котлеткі ў адным месцы. Добра. Мне падаецца, спіс лідараў там наслаиваецца яшчэ. Я зараз это выправлю таксама. Так, і давайте дададзім там яшчэ запасу паміж. Павінна зараз выправіцца. Герои на першым месцы не. Герои 4 не на першым месцы. Герои меча моцы і магіі знаходзяцца на трэцім месцы. 36-100 я бачу зараз. У нас топ выглядае наступным чынам. Mass Effect 2 за злачынца на першым месцы. 48-800. Літаральна за ім, але мае столькі ж пунктаў котлеткі. 48-800. Герои моцы і магіі 4 36-100. На чацвёртым месцы Disco Elysium 35-500. І на пятым месцы Hearts of Iron 4 Fallout Mod 39100. Яно нормально. Это такая справа. Часам. Наконт таго, галоўнае, каб было зразумела, дзе ўзнагарода была бачна. Ўзнагароду можна ўзяць у любога гледача яна ёсць. Ну, доступ да ўзнагарод. Іх можна ўзяць літаральна пад месцам, дзе ўводзіцца паведамленне, там можна паглядзець усе пункты узнагароды за пункты канала на любога канала, у якога гэтая функцыя ўключана. Добра. Наш сліпер абуджаецца, пачакайце-ка. Так. Прачніся, сліпер. Голас шэпча табе на вуха. Дзеянне, якое прымушае... ну я ўжо прагаварыў гэта. Давайте працягнем усё роўна. Якое прымушае вас раптоўна ўсвядоміць вашу галаву, пульсуючую боль, якая пульсуе ад болю. Ваше цело зацвярдзела ад напружання. Сліпер. Знаёмае імя. Розум скапіяваны, перайманы, эмуліраваны. Цело пабудаванае, імплантаванае. Адзін чалавек спіць, пакуль яго доўг не будзе адпрацаваны. Яго двайніка прымушаюць працаваць, спажываць і ў канчатковым выніку знішчаць. Даверная асоба, эмуляцыя, спячы. Гэта тое, чым вы з'яўляецеся. Я забыўся на гэты момант, дарэчы. Вашу рэальную ідэнтычнасць, скажем так, вашу рэальную, скажем так, вы аплачваеце даўгі тым, што вы адпраўляеце сябе, як бы з вас робяць копію, а вы самі засыпаеце. Вось у чым я згадаў, чаму сліпер, дарэчы. Атрымліваецца, што жывы чалавек усё яшчэ дзесьці там, я нават не памятаю, невядома, што з гэтым яго целам увогуле адбываецца ў гэты момант. Але пакуль ён спіць, скажем так, за яго свядомасць працуе. Дзесьці ёсць у нашага сліпера ёсць рэальны ён, скажем так, чалавек, ад якога ён быў скапаваны. Ці не суперзорка ён? Я не думаю, гэтая гульня больш меланхалічная, чым Disco Elysium, як бы гэта не гучала. Она такая павольненькая, пасумаваць трошкі, ёсць у яе такое. Але ты ўцёк, ты цяпер памятаеш гэта. Вызваліўся ад сваіх карпаратыўных стваральнікаў. SN Arp
у пошуках будучыні. Вы не можете ўспомніць дэталяў вашых уцёкаў, але вы ведаеце, што страх быў з вамі з тых часоў. Раптоўна вы узгадваеце ваши, што вы ўспамінаеце, што у вас ёсць вочы, і вашы вочы расплюшчваюцца. Я выгаворваю ўсё вельмі дрэнна. Так, бледныя вочы на бледным твары. Лейн. Назва прыходзіць са сваім асаблівым адчуваннем страху, як і яго, ад якога інстынктыўна адхіляешся. Прабачце, што перапыняю, рэзкая ухмылка. Але тут усё і скончыцца. Блін, мне падаецца, гэта Лейн быў нават у першай частцы. Гэта той, хто ходзіць, ну, як это, бярэ ўзнагароды за забойства сліпераў, якія збеглі. Дзякуй вялікі, пінгвін. Трэба падняць. Я не супраць падняць котлеткі, мне больш складана тое, што мне кожны раз пасля гэтага прыходзіцца выпраўляць паведамленні. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Наконт, я думаў рэйд зладзіць, пінгвін. У мяне была думкі да цябе рэйд зладзіць, але ж я, ну, звычайна, па-першае, я адпраўляю на тыя гульні, якія плюс-мінус супадаюць з тым, што я стрымлю. Ну, то бок, калі я, напрыклад, сёння гуляў... Калі б я сёння гуляў у доту, то я бы табе даслаў. Але яшчэ ёсць такая справа, то, што ты на расейскай стрыміш, а я як бы жадаў дасылаць да тых, хто стрыміць на беларускай, і там перавага ім аддаецца. Вось. Таму, можа, я ў бліжэйшы час там у пэўны момант табе дашлю. Вось, але як-небудзь гэта ўсё верна. Дзякуй вялікі за разуменне, бо хацелася б падтрымаць. Я казаў людзям, што вось ёсць стрімер, дарэчы, што я магу зрабіць. Гэта я магу зрабіць шатаут. Калі вам цікава, я пакуль бачыў, вы бачыце толькі, як ты стрыміш доту, таму не магу сказаць, не ведаю, як калі ты стрыміш нешта яшчэ. Вось, можете завітваць да пінгвіна яшчэ. Ось, шатаутик. Так. Вы абшукваеце свой розум як это? Вы шукаеце ў сваім розуме нешта большае, чым простае імя. Гэта так вы ўзнагароджаеце мяне за маю шчодрасць. Лэйн схіліўся над тваім гарызантальным лунаючым целам і глядзіць табе ў вочы. Я прыняў цябе. Абараніў, даў табе мэту. Не, я памыляюся, Лэйна не было ў першай частцы, гэта там іншы паляўнічы на сліпераў быў. Вы спрабуеце, я так разумею, што ён нейкі мафіозі, як якудза нейкая, альбо нешта такое. Вы спрабуеце адвесці погляд і куткі свайго зроку у куткі, так. Вы спрабуеце адвесці свой погляд у куток свайго зроку, каб знайсці тое, што разумееце. Ваша цела не рэагуе. Але я мяркую, што гэтага было недастаткова. Ён лезе ў кішэню курткі, дастае маленькі флакон. Гэтага было мала? Флакон блішчыць. Гэты аб'ект вы ведаеце, і ведаеце даўно. Стабілізатар. Прэпарат, які ўтрымлівае вашае штучнае цела, ваш імітаваны розум ад непазбежнага распаду. Адзіны бальзам ад вашага запланаванага састарэння. Вадкасць, якая брудзіць у флаконе, выклікае агіду. Так, у мяне чатачка ўплыла. Вось. Лэйн кладзе флакон у кішэню, але гэта было б так. Але было бы дрэнна марнаваць яго на цябе, пасля таго, што ты зрабіў з гэтым сваім целам, і ён глядзіць на вас з адчувальнай агідай. Вочы Лэйна скануюць ваше цела, і калі яны гэта робяць, вы усведамляеце драты і трубкі, прымацаваныя да вас. Тыя, якія павінны былі вызваліць вас ад вашай залежнасці. Але стабілізатар і кіраванне ён ад стабілізатара і кіравання, які дае Лэйн. Яны вольныя, ты дзярмо. Ты ім больше... Так. Ты ім больше не патрэбны. Я не зусім разумею зараз, пра каго гаворка. Голас даносіцца аднекуль з-за галавы Лэйна. Гэта нейкі іншы персонаж. Голас даносіцца аднекуль з-за галавы Лэйна. Гэта голас, які вы ведаеце. Але калі вы шукаеце ў сваім розуме, каб спрабаваць зразумець, чаму, вы знойдзеце толькі галавакружную цемру.
Заткні йому рот, Лейн дає команду, і ви чуєте гуки удару, болю з іншого місця у покої. Ви знову спробуєте поворушити конечностями, і на гэты раз адчуваєте мігтіння, поторгвання пальця. Поторгвання, у сенсі, подригвання пальця. Ви адчуваєте розтяження і стискання синтетичних тяглиць. Вітаночки. Ой, ну. Ой, ну. Я не упевнений, все ж таки, як нікнейм читати. Вітаю. Добрый вечер. А ты вольная? Лейн усмехается. Вы были свободны, когда я отключил ваш трекер. Когда я дал вам необходный стабилизатор. Я вам скажу, ваше тело злыми вачима. Теперь ты не свободный, ты просто зламаны. Позитивный початок, так? У меня были такие великие планы на тебя, Слипер. Я инвестовал у тебя. Лейн моцно стиская вашу руку, вы отчуваете штуршок. Вы будете... You will the arm to move. Вы ожидаете, как ваша рука поворушилася. Але вы ўсё гэта сапсавалі. Нават хутчэй за ўсё ты. Ён хутчэй за ўсё до нас звяртаецца на ты. Лейн гаворыць гучней, перакрываючы гук барацьбы ззаду. Вядома, я паспрабую захаваць тваё цела. У мяне ёсць сваё ўласнае прымяненне для яго. Але твая эмуляцыя, вы адчуваеце, як адна яго рука шукае за вашай галавой. Ён знаходзіць і хапае тоўсты кабель, які праходзіць у порт у падставу вашага чэрапа. Я спалю гэта. Лейн штурхае тузаецца наперад, удараючы вас па целе, а потым угубляючы з поля зроку. Вы адчуваеце, што коціцеся. Кабелі, падлучаныя да вас, круцяцца і абвіваюцца вакол вашых канечнасцяў. Што гэта? Гэта... Ну, пакуль у нас пачатак геймплея не тое, каб ёсць, у нас зараз прадстаўляюць персанажаў, самы пачатак гульні. Гэта гісторыя, скажем так, у некам як Disco Elysium пра андроіда ў космасе. Калі самае кароткае тлумачэнне маё будзе, то будзе яно. Пры гэтым яна даволі кароткая, менш падзеяў, чым у тым жа Disco Elysium, то бок памер яе значна менш. І пры гэтым у вас ёсць яшчэ баланс, скажем так, ваших ресурсаў. У вас ёсць пэўная колькасць, скажем так, ну, нам яшчэ пакажуць, карацей, вы трошкі манаджыце ресурсамі падчас гульні. І пры гэтым вам яшчэ распавядаецца гісторыя. Ну, як я разумею, зараз нам накідаюць шмат таго, што ну, патлумачыць, што адбываецца навокал, і потым толькі кінуць нам пакрыху будуць накручваць механікі. Механік не тое, каб шмат. На першай частцы было толькі літаральна зарабі сабе грошай, каб купіць сабе стабілізатары гэты. Вось, знайдзі і літаральна вам там не тое, каб ежа патрэбна, але для гэтага стабілізатара вам патрэбны сувязі, ну, знаёміцца з людзьмі, знаходзіць сабе. Вы жывеце на станцыі у першай частцы. Зараз жа у нас у трэйлерах там паўсюль паказваўся толькі карабель, я сумняваюся ўжо гэтым. Disco Elysium у космосе, далей Disco Elysium пра піратаў, вітаю. Блін, ну ты падкідваеш добрая ідэя. Трэба знайсці такое. Citizen Sleeper цалкам... Гэта проста самае простое тлумачэнне, якое магу даць. Але яно іншае. Ну, гэта две розныя гульні. Чымсьці падобна, таму што сцяна тэкста справа і персанажы, і, у прынцыпе, вы спачатку і ў пэўныя сюжэтныя моманты вы ў асноўным займаецеся тым, што спрабуеце, скажем так, дамовіцца. Але тэкста менш. Значна менш, чым у Disco Elysium, гульня менш таксама па памерах, і у вас значна больш ёсць момант, калі вы літаральна ні з кім не размаўляеце, просто там абіраеце жадаю купіць ежы там, і ўсё, і больш не халеры. Я думаю, толькі ва ўступе так да халеры будзе. Потым вы адчуваеце рукі, якія цягнуць у вас за кабелі. Вы дзіка азіраецеся і бачыце, як нехта старанна адключае вас, вы сустракаеце з ім вачыма. Зато і голых мужикоў столькі ж. Resident Sleeper. Это я. Ведаеце, ёсць Resident Evil, так, а ёсць Resident Sleeper, і вы просто там усе спяць. Ніякіх зомбі, нічога, просто усе спяць. Гей, ён махае рукой на тваім аслупянелым твары. Нам трэба рухацца. Лейн не будзе... Так. Лейн знік ненадоўга. Ён вызваляе кабель ад вашага запясця. Спянчы?
А, з пячы, боже мой. Сліпер, дапамажы мне тут. Вы міргаеце павольна. Вы ведаеце гэтага чалавека? Ён нахіляецца над вамі, і вы адчуваеце яго рукі на раздыме, абстрыкаючы пераключальнікамі, адпускаючы замкі. Давай, давай, давай. Ён вызваляе раз'ём і цягне вас уверх. Resident Streamer. Ну, гэта Twitch. Думаў, куды ісці знік? Не, я учора спыніў стрым раней, таму што галава балела. Ой, сёння не адчуваецца, таму, думаю, нармальна будзе. Сёння пасядзім. Адзінае, што давайце трошкі аб'яву. На наступным тыдні, пачынаючы з панядзелка, я ўжо вырашыў для сябе, бо ў мяне ніякай інфармацыі больш няма. Но пачынаючы з наступнага тыдня я перанясу расклад стрымоў поўнасцю. Усе стрымы будуць з раніцы, і пакуль нават і не бачна, калі яны могуць быць увечары, я паспрабую нешта прыдумаць альбо дамовіцца, я не ведаю, пакуль невядома. Але пакуль так. Пачынаючы з панядзелка я пачну стрыміць з раніцы, пачынаючы з 10 раніцы па 10-12 пакуль што. Вось. І так будзе кожны дзень. Я пакуль пакіну ўсё як ёсць, і я буду спрабаваць, буду эксперыментаваць. Будзе зараз пераходны перыяд, калі я буду адаптавацца да гэтага новага раскладу, бо ён незвычны ні мне, ні вам, нікому ён незвычны. І я паспрабую гэта зрабіць так, каб, скажем так, маё самае пазітыўнае, каб мы не згубілі ўвогуле стрымы, бо мне гэта падабаецца, але змена на працы, і мне патрэбна будзе працаваць увечары, у той час, калі я звычайна стрымы веду. Пятнічныя стрымы таксама, пакуль таксама. Я пагляджу, ці атрымаецца. Зноў жа, мне нічога не кажуць пакуль. Інфармацыі няма, і я не магу сказаць, пакуль я іх перанясу ўсе на раніцу, таму што гэта самае відавочнае, што я магу зрабіць. Астатняе патрабуе, скажем так, трошкі нетворкінга, дамовіцца з пэўнымі людзьмі, паглядзець, што ёсць. Скажем так, ну, я яшчэ буду працаваць з тымі людзьмі, якіх я не ведаю. Паглядзім, наколькі яны будуць згодны на гэта. Вось. Калі атрымаецца, то пятнічныя стрымы, можа быць, будуць увечары, можа быць і не. На жаль, не магу прадказаць гэта. Вы бачыце пакой, які вы бачыце, так, вы бачыце, як пакой, якім вы апынуліся ўпершыню, напоўнены тэхнікай клемамі. Усюды калыхаюцца правады, ўсё асветлена вялікімі вокнамі, якія глядзяць на неверагодна яркую вуліцу, напоўненую экранамі. У куце вы бачыце цёмную форму плывучага цела, окей? Акружанага бліскучым сузор'ем малінавых шарыкаў. Гэта кроў? Малінавых? Хутчэй за ўсё крымсон, гэта як бардовыя, не ведаю. Варушыся, цябе б'юць і штурхаюць да дзвярэй, якія рассоўваюцца перад табой, і тады ты выходзіш вонкі ва ўсёй гэтай яркасці, ва ўсім гэтым руху, цяжка слізгаючы ў невядомым кірунку. Цяжка, Gladden Heart. Гэта... Хутчэй, зноў жа, тут нулявая гравітацыя, і таму мы атрымліваецца проста ляцім у там напрамку. Вы спыняецеся ў цёмным завулку. Той, хто вёў вас сюды, спыніўся, каб адпачнуць, каб перавесці дух. Ён падвоіцца побач і даблс. Я не ўпэўнены, што ў гэтым выпадку будзе даблс. Побач з вялізным блокам жыццезабеспячэння, які пасылае цёплы ветрык па вашай скуры. Вы глядзіце на яго, спрабуючы ўспомніць што-небудзь пра яго. Вы заўважаеце яго пацёрты пінжак, яго лёгкае адзенне. Вы памятаеце, што на гэтай станцыі горача. Нешта пра сілу, якая цячэ праз гэтае месца. Ён падымае вочы і сустракае ваш погляд. Цікава, мы згубілі як гэта памяць толькі часова, альбо гэта ўплыў, як вось мы трубкі гэта ўставілі ў сябе і ад гэтага мы атрымалі. Пена каркаде, не, гэта ж не тое. Ну, глядзі, калі мы ў невясомасці, так, мы можам у прынцыпе проста даваць каркаде расплывацца ў паветры, яны ў прынцыпе ўжо бурбалкамі будуць. Так, што адбываецца, сліпер?
Ён выцірае пот з лба і ён сплывае роем шароў. Пагавары са мною. Першае, хто вы? Хто гэта быў? І дзе мы знаходзімся? Давай, хто вы? Вы бачыце, як на яго твары, як яго твар заклапочана хмурыцца. Не важдайся са мной, сліпера, гэта не смешна. Ён падыходзіць бліжэй і аглядае цябе больш уважліва. На якой інстанцыі мы? Ён прыжмурвае вочы, чакае адказу. Вы зачыняеце свае вочы, спрабуючы ўзгадаць. Вы прабіраецеся праз цемру да вобраза станцыі. Не, горада, які расце на спіне вялізнага набору шасцікутных сонечных батарэй, зацененых імі. Вы адкрываеце вочы. Darkside. Слова сыходзіць з вуснаў як выдых, інстынкт. Перш чым вы пачулі, як гэта гучыць, вы не ведалі, што гэта ёсць. Ён уздыхае. І я? Хто я? У яго вачах бачыш нешта накшталт страху, магчыма, паніка. Ты пільна ўзіраешся ў яго твар. Лёгкі прыпадняты рот, інтэнсіўнасць яго позірку. Нічога не прыходзіць. Ён зачыняе свае вочы і апускае галаву, прыклаўшы руку да скроні. Перазагрузка. Ён ціха гаворыць сам сабой. Лэйн перапыніў працэс, і ён падымае галаву і глядзіць на вас. Нам трэба ісці. Ён паварочваецца і кідаецца ўніз па алеі. Давай, буровая установка не можа быць далёка. Ні халера, пакуль мы не ведаем. Люблю пачаткі з амнезіі, таму што нас уводзяць... У асабісці, калі нас уводзяць у незнаёмы сусвет, і нам пакрыху расказваюць. Некаторым гісторыям гэта дапамагае вельмі, асабісці, калі сусвет спачатку можа быць не вельмі цікавы. Пакрыху ён як бы наслаиваецца для вас. Дзе мой значок? Мы зараз спытаем, ці не ён забойца. Навошта піхаць у сябе трубкі? Калі толькі ты не сустрэў гастраэнтеролага, практолага і вырашыў глытнуць зонд, пакуль робіш колоноскапію. Гэтыя трубкі былі спецыяльны для таго, каб стабілізаваць цела наша механічнае. Мы, карацей, як андроід, хутчэй. І мы выкарыстоўваем разлічныя асабістыя прэпараты, які дазваляе нам стабілізаваць гэтае цела. Прэпарат гэты дарагі, і ён нелегальны, яго можна выкарыстоўваць толькі ў карпорацыі. Вось. Распаўсюджваць яго па-за межамі карпорацыі нелегальна. Таму што якраз такі яны зацікаўлены тым, каб сліперы былі прывязаны і не збягалі. Гэта, скажем так, такі павадок для іх. Вось. Але выраб у яго ёсць. І вось, каб пазбавіцца ад залежнасці ад гэтага прэпарату, наш герой, я так разумею, якраз такі спрабаваў прайсці праз нейкую аперацыю, каб пазбавіцца ад гэтага. Дзіўна, калі гульня пачынаецца не з амнезіі. Ну, так. Вельмі ўдалы сюжэтны троп, я скажу. Так, ідзем далей. Darkside. Darkside гэта атрымліваецца проста... Мне цікава, если гэта вось знізу там сонечныя панелі, я зараз не магу пабачыць. Мне камеру яшчэ па станцыі не далі. А глядзіце, там унізе атрымліваюцца сонечныя панелі, і ўвесь горад пабудаваны на адваротным баку сонечных панеляў. Калі вас вядуць па пераходах і дарожках станцыі, вы спрабуеце ўспомніць сваё жыццё тут. Тэмпература Darkside здаецца вам знаёмай, але вам цяжка прывязаць да гэтага пэўныя ўспаміны. Моцна засяроджваецеся, вы ўспамінаеце, як прачынаеце ў гэтых урыўках цыкл за цыклам. Рытмы станцыі плывуць пад табой разам з натоўпамі. Вы ўспамінаеце адчай і павольны распад вашага цела, які яго выклікаў. Можа быць, мы насамрэч пазбавіліся ад гэтай залежнасці? І тады нам не патрэбна, у першай частцы гэта была галоўны геймплей. Вас рухала наперад тое, што у вас не хапае рэсурса, вось гэтага канкрэтнага. А яго вы альбо здабываеце ў кагосьці, альбо грошамі пакупаеце. У лекара, у якога запасы таксама не бясконцыя, па-мойму. Вось, і таму вы заўсёды ў напрузе ў геймплеі, у тым, каб здабыць сабе і пражыць яшчэ адзін дзень. Так. А пасля гэтага Лэйн. Гэтыя бледныя вочы, прапаноўваючы вам бліскучы флакон, стабілізатары, абяцанне паставіць больш за вашу працу, здзелка, у якую ён замкнуў вас, як у клетку. Тут ваша памяць падводзіць вас, але ў цемры пасля гэтага моманту застаецца асадак панікі, страху. Вы былі вязнем Лэйна, цацкай Лэйна,
Вы дрыжыце ў халодным праходзе. Пачакай. Ваш гід падымае руку, і вы спыняеце ваш палёт. Глайд, карацей, палёт. Ваш палёт, выкарыстоўваючы сцяну. Наперадзе вы бачыце, што тунэль адкрываецца ў шырокую адкрытую бухту з некалькімі дзвярыма, якія вядуць у цыліндрычныя тунэлі, докі. Darkside гучыць як назва кампаніі, вырабляючай цацкі для дарослых. Для мяне гучыць хутчэй як карпарацыя зла, не? Ці вельмі апантаных фанатаў зорных войнаў. Мне літаральна якая карпорацыя зла просто такая. Ну, Darkside гэта горад у выніку. Так. Яны сочаць за здабываючай риг, гэта карацей здабываючая платформа. Яны сочаць за здабываючай платформай. Ён ківае ў бок докаў, і вы бачыце, што каля адной з дзвярэй, халера, што каля адной з дзвярэй ёсць некалькі фігур, пакрытых дэкаратыўнымі татуіроўкамі, а другая з яркімі срэбнымі імплантамі ўздоўж скул. Уцубо, хлопцы Лейна. Ён глядзіць на вас і расчаравана круціць галавой. Усё гэта не... Так. Усё гэта... Яно не збіраецца вяртацца да цябе, так? Я так разумею, пра ўспаміны гаворка. Кампанія зла называлася «Прагрэс і дабрабыт». Ну, у прынцыпе, так. Таму што якое нармальнае зло будзе злом называцца, так? Але з іншага боку, тое зло, якое ў адкрытую называе сябе злом і паводзіць сябе як зло, гэта ж самы адбіты ўзровень зла, не? Ну, па-тыпу, яны ўжо нічога не баяцца. Нешта кідаецца ў вочы, і вы бачыце, як ён гуляе з манетай, нервова круцячы яе ў пальцах. Ён бачыць, што вы глядзіце і выслізгвае? Як бы раняе яе, толькі проста манетка гэтая самая, ну, вы разумееце, пры нулявой гравітацыі яна проста улетае ад яго. Я пра Кані Уэста. Не, насамрэч, ну, я як бы не дакладна пра яго, але яго выхадка, ну, па мне дык кабзда. Я ў мяне ў галаве не ўкладваецца. Ляснуўся чалавек зусім. Ён кладзе руку на грудзі. Я Серафін. Добра? Ён выглядае балюча, калі гаворыць гэта. Лейн, ён быў вашым выкрадальнікам. Мы абодва. Мы зрабілі гэта, каб змаглі ўцягчы. Нашаму сэнсе нас дваіх, то бок ён захапіў нас дваіх. Нам трэба было перазагрузіць вас, цябе, каб пазбавіцца ад тваёй залежнасці ад стабілізатара. Ён робіць паузу. Ты же ведаеш, што такое? Што гэта такое, праўда? Ты пакорліва ківаеш. Але Лейн перапыніў мяне там. Перазагрузка не завяршылася, і ён уздыхае, круціць галавой. Мы ўсё яшчэ можам гэта ўсё яшчэ можа спрацаваць. Ён глядзіць назад на докі. Я давяду іх. А ты Так. А вы чыніце мост да докаў. Калі мы дабярэмся да буравой устаноўкі, я ведаю, як нас увесці. Як мы можам прабрацца? Зразумеў? Ён аглядае нашы твары, каб пабачыць знакі пазнавання. Так. Что такое буровая установка? Ён выглядае раздражнёным. Карабель. Ага. Серафін выглядае раздражнёным. Раздражнёным, так. Карабель, наш карабель. Ці прынамсі хутка будзе. Лейн прызначыў яго нам, калі мы былі ў яго на заданні. Адчыні гэтай дзверы, ён паляпуе вас, ну, карацей, штурхае вас па плячы. Я ведаю, што вы ведаеце, што можаце зрабіць гэта. Серафін моцна штурхоўваецца і улятае ў докі. Сюды, гаўнікі, правее ён ахоўнікам, прырываючыся. Яны тут жа штурхоўваюцца з сцяны і кідаючыся ў пагоню. Так, туторыял. Падчас сцэн вы можете сустрэць скіл-чекі, якія вы можете выканаць, выкарыстоўваючы пэўныя дзеянні з вашымі скіламі. Напрыклад, як дзеянне дайсаў,
якія вы сустрэеце пазней, гэтыя праверкі могуць мець пазітыўны, нейтральны альбо негатыўны результат. Чым вышэй рэйтынг вашага скіла, тым больш верагодна, што вы пераможаце ў гэтай праверцы. Верагоднасць поспеху паказана, калі вы абіраеце гэтую праверку. Вы можете пабачыць больш інфармацыі ў гайдзе. Добра. Узламаць дзверы. Плюс 50%, што яна будзе пазітыўная, і 50%, што нейтральная, то бок мы не можам яе праваліць. Інжынер. 50%, што нейтральная будзе, і 50% негатыўная. Ну, відавочна для нас гэта хакнуць дзверы увогуле. Я прапусціў папярэдняе ў тэксце. Вы ўтрымліваеце дыханне, потым пралятаеце да дзвярэй, якія яны ахоўвалі. Глядзіш, ужо спалохаўшыся на наглу запечатаныя дзверы зачынным пультом кіравання. Аднекуль зблізку чуеш крык. Вам трэба адкрыць яго. Так, ну і вось мы адкрываем яго. Вы пераходзіце да панелі кіравання, вашы пальцы танчаць па клавішах. Не задумваючыся, вы атрымліваеце доступ да ўзроўня абслугоўвання і запускаеце працэдуру супрацьпажарнай вентыляцыі. З панелі гучыць клаксон і дзверы з шыпеннем адчыняюцца. Ідзем. Серафін пралятае міма цябе праз дверны праём у туннель докаў. Ну, док-туннель, карацей, спалучэнне да карабля. Вы паварочваецеся і бачыце двух ахоўнікаў, якія хутка набліжаюцца праз докі, і хутка пралятаеце за Серафінам. Серафін ужо знаходзіцца каля дзвярэй платформы і ўводзіць код уваходу. Так. Дзверы адчыняюцца нажніцамі, і вы абодва кідаецеся ўнутр. Я не ведаю, што такое нажніцамі. Ну, па тыпу, у выглядзе нажніцы, так разумею. Хутчэй. Серафін хапае вас за руку і цягне ў кабіну. Макет карабля туманны ў вашым розуме. Ён кідае вас у палётнае сядзенне і прывязвае сябе да свайго. Вы бачыце, як ён націскае шэраг кнопак, размаўляючы сам сабой. Давай. Рухавікі карабля ажываюць. Серафін націскае кнопку на кансоль. Вы адчуваеце сілу паскарэння карабля, калі ён надыходзіць. То бок у нас уся гульня не будзе, ну, як і... Карацей, паказвалася звычайны карабель, і не паказвалася ніякай станцыі. У першай частцы былі станцыі. Адна станцыя, усе падзеі ў адной станцыі адбываліся. Тут, я так разумею, усе падзеі будуць адбывацца дзе заўгодна, мы будзем улётаць. Так. Калі карабель пралятае на месца па злучваючым масту, яго аўтаматычныя сістэмы падштурхоўваюць туды пратаколы стыкоўкі. Вы адчуваеце палёгку. Так. Серафін вельмі моцна стаміўся з Дарксайда, і вы... Так. Я не вельмі burned hard out of Darkside. Ну, карацей, не ведаю, я не упэўнены. Серафін нешта яму моцна згарэў з Дарксайда, і вы то гублялі прытомнасць, то вярталіся назад на сваім сядзенні, калі карабель прабіраўся праз пояс. Я не ведаю, што такое пояс, і зноў жа гэта ўспаміны, я так разумею, крыху наплываюць. Але цяпер, калі паміж вамі і Лэйнам адкрытая прастора, вы адчуваеце сябе больш свежым, больш прачнуўшымся. Серафін парушае маўчанне. У нас все добра, сліпер. Яго вочы не пакідаюць, не адрываюцца ад манітора, і вы разумееце, што гэтая частка вашых уцёкаў для яго звычайная справа. Напэўна, вы і ён незлічоную колькасць разоў прычапілі... Так. Стыкаваліся з гэтым караблём шмат разоў падчас вашай працы з Лэйнам. Праблема ў тым, што вы не памятаеце ніводнага разу з іх. У нас атрымалася, ён шэпча, заплюшчуючы вочы і выдыхаючы. Прамаўчым. Ці гэта тэкставы квесцік? Гэта тэкставы квесцік, у якога ёсць 10-40%, 40-50% рэальнага проста геймплею па кантролю нашых ресурсаў. Бачыце, там зверху і знізу ёсць інфармацыя, так?
Інфармацыя, напрыклад, мы кожны дзень, по-мойму, выкідваем дайсы. Напрыклад, кожны дзень, на кожны дзень вось цыкл на адзін. Мы выкідваем дайсы ад 1 до 6. І мы можам пайсці і займацца справамі за гэтыя дайсы. То бок, напрыклад, дайс у 6 будзе даваць амаль 100% перавагу у нейкай справе ў гэты дзень. І мы можам вырашыць, на што мы сёння патрацім гэтыя дайсікі. Напрыклад, пойдзем папрацаваць у докі, так, і заробім сабе грошай. Альбо возьмем нейкі дайс пэўнага результату. Яны проста падвышаюць нашу верагоднасць нешта зрабіць. І час ад часу вам патрэбны, наадварот, слабыя дайсы, каб на дрэнныя праверкі, то бок вам не толькі добрыя дайсы патрэбны, вам патрэбны яшчэ дрэнныя дайсы, каб спецыяльна там нешта, по-мойму, ёсць такая механіка, што вы для справы, якую не толькі там перамагчы ў нейкай справе, а таксама яшчэ вы можете для чагосьці выкарыстоўваць нізкі дайс, які будзе вам карысным. У выніку ідэальная камбінацыя, наколькі памятаю, гэта мець дайсы ўсіх розных варыянтаў. Як мага больш розныя. У нас зараз, напрыклад, дайсы зверху можна пабачыць 2, 4, 5, 1 і 5. Вось. Нам пакуль гэтага ні халеры не тлумачылі, але пакрыху. Зараз завязка гісторыі асноўная. Ён хістае галавой, адшпіліваецца ад пілоцкага крэсла. Серафін цягнецца ўверх, стрыкаючы наборам пераключальнікаў вельмі натрэніраваным спосабам, завяршаючы адключэнне. Глядзіш, крыху расчараваныя уласнай... Вы глядзіце, расчараваныя уласнай непатрэбнасцю. Вы разумееце, што кіраванне караблём — гэта яшчэ адна рэч, пра якую вы забыліся. Гук, які разносіцца па сценах карабля, суправаджаецца кароткім ударным сігналам трывогі з пульта пілота. Стыкоўка завершана. Серафін зрываецца са свайго месца, круцячыся, пралетаючы міма вас у бок кабіны. Яго рукі знаходзяць... Так... Рейлс, як гэта рэйкі, як поручань паабапал дзвярэй, і ён спыняецца, глядзячы ў калідор. Ён паварочваецца да вас, падсвечаны халодным блакітным колерам. Нам патрэбны план. Ён азіраецца. Лэн не дазволіць нам ціха выслізнуць. Ён уздыхае. Так, нам трэба пагаварыць. Мы працягнем бегчы. Мы тут схаваемся. Нам трэба паразмаўляць. Я не ведаю ні халеры пра гэты сусвет, нам трэба як мага больш... Як пра сусвет я ведаю плюс-мінус, але пра абставіны я не ўпэўнены, ці можам мы давяряць гэтаму хлопцу, напрыклад. Хутчэй за ўсё можам, таму што мы абодва збеглі, і ўжо варыянтаў нам не давяраць яму проста няма. Серафін хмурыць лоб. Не цяпер, сліпер. Трэба забыць. Так. Ён уздрыгвае, словы гучаць не так. Нам трэба засяродзіцца на чымсьці іншым, акрамя, ён зноў робіць паўзу, неўпэўнены. Нас. Ён уздыхае. Спачатку нам трэба перажыць гэта, потым, магчыма, мы пагаварым. Добра. Серафін ківае, але напружанне застаецца. Мы купілі сабе трохі часу. Ён кідае позірк праз акно кабіны на мігаючай агністанцыі. Магчыма, вы не памятаеце экспорт, але я памятаю. І тут для нас ёсць шмат магчымасцей, калі мы зможам трымаць галаву, быць незаўважнымі. Ён зноў паварочваецца да калідору. Вось што мы зробім. Ён адштурхоўваецца і пралятае да галоўнага шлюза, і вы ляціце за ім, цягнучыся за сабой рука за руку ў нулявой хуткасці. Я ўжо спустошыў бак на гэтай штуцы. Ён б'е далонню па нутру карабля. Такім чынам нам трэба заправіцца, і гэта будзе нятанна. Калі мы з табой ведаем адно, сліпер, дык гэта як працаваць. Так, у мяне чатка знікла. Дайте момент. Ёсць. Зараз, хутчэй за ўсё, мы і будзем зарабляць нам на гэтай самай, на паліва. Я збіраюся зноў пазнаёміцца. Паглядзіце, не магу я выявіць якія-небудзь старыя сувязі. А людзі, якія могуць заключыць з намі лёгкі кантракт. А ты, ён азіраецца праз плячо, ты трымайся далей ад непрыемнасцяў. Я таксама іду. Серафін спыняецца каля шлюза. Не са мной. Не.
А ён уздыхае. Ты прыцягваеш да нас шмат увагі, Сліпер. Людзі не забываюць твой твар. Спыніўшыся пасля перезагрузкі на паўдарогі, ён дастае з шафкі паношаную куртку і пачынае яе нацягваць. Мы не ведаем, што гэта з табою зрабіла. Ён затыкае руку ў рукаў. Я не хачу, каб ты страціў прытомнасць. Так. Ён спыняецца. Са мной ўсё будзе ў парадку. Серафін апускае галаву, лаючыся пра сябе. Ён бярэ яшчэ адзін, ён хапае яшчэ іншую куртку і суе яе вам. Проста надзень чортаву худзі. Добра? Ты бярэш і надзяваеш. Дзякуй. Серафін ківае. А ён націскае на кнопку, каб адкрыць замок. Унутраныя дзверы з шыпеннем адчыняюцца, і Серафін пралятае ўнутр. Пачакай крыху, потым сыходзь. Той, хто шукае нас, будзе шукаць двух людзей, якія падарожнічаюць разам. Ён глядзіць на вас у вашай паношанай курцы, абмежаванай маскіроўцы для таго, што відавочна з'яўляецца сліперам. Мы сустрэнемся тут пазней. Ёсць якія-небудзь праблемы? Тая ж... Так. Мы сустрэнемся тут пазней. Калі ёсць нейкія праблемы, тое ж самае. Усё роўна сустракаемся тут. Ён зноў аглядае вашу маскіроўку і хістае галавой. Гэта хрэновая ідэя. Ён зноў азіраецца. Ён кідае на вас апошні позірк. Можа, знойдзеш сабе чагосьці паесці. Раптам вы пазнаеце інстынкт... Разам вы пазнаеце інстынкт Серафіна клапаціцца пра вас. Вітаю ў суполцы, Мафія 23. Добрый вечар. Так. Ну. Так. Успышка адносін на... Карацей, ну, узнікае успышка адносін, зараз ужо згубленая з-за перазагрузкі. Лаві, Серафін кідае ў вас... Кідае вам жменю чагосьці. У вас атрымліваецца схабіць гэтыя снарады, і калі вы раскрываеце руку, вы бачыце стос крыячытаў. Гэта крыячыты, гэта грошы мясцовыя, наколькі памятаю. За гэтага павінна ахапіць табе на трохі ежы. Нам спатрэбіцца яшчэ трохі на палівыя запасы. Ён крывіцца. Это азначае, што мы абодва будзем працаваць на станцыі. Серафін адрываецца і слізгае на падок масце. Не заходзьце занадта далёка, добра? Крычыць ён, сыходзячы. Павольна. Ну, па тыпу, не спяшайцеся. З гэтымі словамі ён сышоў, пакінуўшы злучальны мост і накіраваўшыся ў док-зону хекспорта. Ты хвілін чакаеш у цішыні. Прыдумаць план. Вы стараецеся думаць загадзя аб тым, што можа адбыцца. Вам спатрэбіцца праца, гэта першы крок, але што потым? Лэйн прыйдзе ў рэшце рэшт. Чым раней вы зможаце дыстанцавацца ад хекспорт, тым лепш. Такім чынам гэта план. Адпачынак, папоўненне запасаў і ўцёкі. Ты выганяеш думкі з галавы і туга зацягваеш куртку. Давай паглядзім, што можна нам прапанаваць хекспорт. Вы стартуеце і пролятаеце ў левы бок. Хекспорт. Вось у нас. Пайшоў наступны крок туторыяла. Так, вітаю ў Citizen Sleeper 2, Starward Vector. Так, гульня ідзе па цыклах, падчас якіх вы можаце выкарыстоўваць дзеянні з вашымі дайсамі, выкарыстоўваць крыёчыты гэтыя, каб набываць ежу, паліва, прыпасы і прадметы. Так. Progress Clocks. Я не ўпэўнены, што гэта будзе значыць. Карацей, прагрэс прасоўваецца наперад новых сцэн і падзей. Вы можете пераглядаць туторыялы ў любы момант, добра. І вось яна нашая станцыя. Мы атрымліваецца хекспорт. Я так разумею, што гэта літаральна порт, які недалёка ад гэтай станцыі, горада, з якога мы ўляцелі. Так. Абмену таварамі Hexport Exchange.
і докі. У прынцыпе, нам толькі два месца, у якія можна наведацца. Гэта альбо ў самі докі, хутчэй за ўсё ў іх папрацаваць і зарабіць грошай, альбо пайсці паесці. У нас ёсць здароўе, усяго 3 рыскі. Я так разумею, што гэта яно. Ёсць мапа нейкая. Не халеры сабе. У нас тут будзе цэлая зорная сістэма. У першай частцы была толькі станцыя невялічкая. І ўсё. Больш нічога рабіць нельга было. Дарэчы, можа быць, у гэтай гульне гэта адна з тых гулін, якія мне лепей будзе перасунуць куды-небудзь з лідараў. Давайте я яго пастаўлю куды-небудзь злева знізу, можа быць, таму што па выглядзе там менш за ўсё занятое. І, дарэчы, у нас усё роўна там не хапае месца в спісе лідараў. Давайте вось так зробім. Оп. Павінна стаць лепей. Там трошки з'явіцца месца для новых гулін. Так, я адзінае, што не памятаю, спіс лідараў аднавіў. Спадзяюся, аднавіў. Дык вось, мы можам. Давайте паглядзім, колькі ўсё каштуе. Пойдзем у порт. Зноў туторыял. Так, у City Sleeper 2 вы выконваеце дзеянне, калі назначаеце на іх дайс дзеяння. Чым вышэй дайс, які вы туды назначаеце, тым больш верагодна, што вы пераможаце ў гэтым дзеянні. Але ваш дайс можа быць мадыфікаваны вашай здольнасцю. Ваш скилл, мадыфікатор здольнасці для дзеяння паказваецца справа. Дзе справа? Окей. Паверым ім, што справа сапраўды паказваецца, і будзе падвышаць альбо падвышаць верагоднасць якасць вашага дайса назначана на дзеянне. Так жа, як і праверкі здольнасцяў, дзеянні дайсаў маюць 3 выхады: пазітыўны, негатыўны і нейтральны. Кожнае дзеянне таксама азначаецца як бяспечнае, рызыкоўнае альбо небяспечнае. Так, у залежнасці ад таго, якія рэзультаты яно можа мець. Больш небяспечнае дзеянне, чым больш небяспечнае дзеянне, тым больш будуць яго ўзнагароды і наступнасці. Добра. Атрымліваецца, вось у нас ёсць. Мы прыйшлі зараз увогуле патрабуе скіла пэўнага. Як гэта працуе? Мне патрэбна іх перацягнуць, так? Мне перацягваць іх патрэбна. Гандляваць гэтага самага смецця. Так, гандаль смецця, гэта ўсё гэта звязана з ідэнтыфікацыяй матэрыялаў і вычышчэннем кампанентаў. Гэта больш праца інжынера, чым гандляра. Другі варыянт гэта уразіць брокераў. Брокеры даных гэта сэрца абменаў, абменніка, exchange, карацей. Тут гэта у нас нейкая тэрыторыя абменнікаў. Ось. Яны паказваюць свае веды тым, што абмяркоўваюць decryption, як гэта, расшыфроўку. Магчыма, вы таксама можаце паўдзельнічаць у гэтых размовах. Нагадаю, мы аператар, таму, у прынцыпе, для нас якраз таки справа з інтэрфейсамі, я так разумею. Я магу паглядзець інфармацыю аб сваім персанажы? Не? Так. Аператар, вось оно. Мы... добра, яшчэ туторыял. Інтэрфейс гэта самая высокая здольнасць у нас, так што, ў прынцыпе, мы хутчэй за ўсё такімі рэчамі будзем займацца. Пры гэтым, у гульне, калі вы робіце ў нейкім месцы, чым больш вы выконваеце працы, тым больш вы прасоўваецеся, каб там з'явіўся нейкі івент дадатковы. То бок, напрыклад, вы працавалі ў доке і даведаліся нешта пра іншае месца. Вось. І у вас зачыніліся новыя здольнасці месца, куды вы можаце пайсці і нешта рабіць. У выніку гэта як бы гульня, як бы і менеджер такі проста дзённы, так? І пры гэтым сюжэтам, і падзеямі, і з прыемнымі персанажамі. Я не ведаю, як у гэтай частцы. У першай частцы мне вельмі падабаліся персанажы. Яны вельмі розныя, у вельмі розныя справы можна было ўлезці і вельмі па-рознаму ўплываць на жыццё станцыі. Тут, я так разумею, нашая справа гэта мы збягаем ад гэтых мафіозі. Я не ведаю дакладна, хто такі Лейн, але я так разумею, што мафія. Так, гэта экран персонажа, дзе вы можете апгрэдзіць і змяняць вашага сліпера. Так, вы можете палепшыць ваши здольнасці. На справу можете апгрэдзіць ваш пуш. Я не упэўнены, гэта, я так разумею, спецыяльная здольнасць.
асобую здольнасць, асабістую здольнасць вашага класа. Мгм. І там на выбар будуць розныя варыянты гэтага паляпшэння. На жаль, у нас пакуль ніякіх пунктаў паляпшэння няма, таму мы пакінем проста як ёсць. Я жадаў паглядзець інтэрфейс. У нас самае найлепшае, таму гэта для нас ідэальная праца. Можна папрацаваць, я так разумею, яшчэ ў доках? Так. Агледзець докі можна і паразмаўляць з камандамі. Так, добра. Давайте на біржы. Прызуру змяніць нельга? Не. Знешні выгляд не змяняецца. Так, рызыкоўна. Калі я ставлю гэты дайс, як гэта выглядае? 100% пазітыўны вынік. З дайсам У4, які я ўставіў, дарэчы, я яго ўстаўляю, так? І там становіцца ён ператвараецца ў пяцёрку, бо паляпшаецца. 50% пазітыўны рэзультат, 50% нейтральны. Давайте выкарыстаем. Мне падаецца, чацвёркі павінна быць 50%, гучыць як добрая справа. Працуем. З брокерамі даных паразмаўлялі. Так, вы только што праснулі наперад гадзіннік. Ну вось, гадзіннік, вось пра тое, што я казаў. Там такі часовы туторыял з'явіўся. Дык вось, знізу вось гэты гадзіннік. Як бы ён не цыкл, скажам так, часа, а ў сэнсе таго, што ёсць нейкія дзеянні, тут нават лініямі намалявана. У выніку мы зараз зрабілі гэты дзень і праснулі вось гэты лічыльнік наперад. Вось, пазітыўны рэзультат, мы даведаемся больш пра камерцыю. І такім чынам, можа, прасунемся больш інфармацыі канкрэтна пра гэтую біржу. Давайте яшчэ адзін, таму што, мне падаецца, мы прасунем тады яго на 100%. Будзем аператорам. Так. Пазітыўны рэзультат. Мы поўнасцю запоўнілі правіла абмена. І яно ўсё зачынілася. Я так разумею, што ён потым зменіцца. Яно поўнасцю зачынілася, і мы даведаліся нешта новае. Блін. І тут яшчэ адзін туторыял знайшоў. Там, я так разумею, вось, там мне дзесьці павінна было з'явіцца якая-небудзь інфармацыя, што я нешта новае месца знайшоў. Вось, я толькі не пабачыў. Так. Риг. Риг гэта... я думаў, гэта здабывальная платформа, але Риг гэта літаральна назва карабля проста. The Rig проста. Я так разумею, гэта спецыяльны карабель для здабычы, але будзем называць яго проста Риг з гэтага моманта, таму што ён без розніцы гэта ў гэтай гісторыі. Гэта ваш карабель і дом у гэтым поясе астэроідаў. Starward Belt, я так разумею, гэта пояс астэроідаў. Пакуль Риг прыстакаваны да хаба, ёсць некалькі месцаў, якія вы можете наведаць. Месца адпачынку, карацей, дзе можам выкарыстаць дайсы, каб знізіць стрэс. І наша, скажем так, кафетэрый. Там внутры карабля месца, дзе можна кухня, карацей. Можна выкарыстаць прыпасы, каб вярнуць сабе энергію. Стрэс і энергія. А ці яны паказваюцца? Мне выведаць. Ладно. Пакуль вы Риг прыстакаваны да хабу, ваша каманда можа таксама дапамагчы сабраць рэсурсы, каб падтрымліваць карабель у працы. Так. Вы можете абраць, якія рэсурсы яны павінны сфокусавацца, на якіх рэсурсах яны Мы яшчэ і камандай будзем кіраваць. Нічого б сабе. Вы можете абраць, якія рэсурсы яны павінны на якіх рэсурсах яны павінны сфокусавацца ў задачах каманды. У меню злева. Добра. Так. Задача зараз дзіўная праца. Верагоднасць зарабіць наших грошикаў. Так. І вось оно, наш цикл, карацей, час ідзе, і у нас таксама будуць змяняцца падзеі. Мы там паразмаўлялі на біржы трошки на месца абмена і дамовіліся. У выніку даведаліся пра гандлёвую залю. Это рынок. Ага, добра, пакуль не будзем. І пра кафетэрый даведаліся. У кафетэрыі. Тут вы можете паесці ўзамен на ежу. Замен на грошы, блин. Можете паесці замен на ежу. Так. Ежа дае вам энергія.
Давайте поедим. Дорого, блин. 13. Давайте використаємо. Набудем себе. Так, повністю вернули собі енергію. Мені подається, я промарнував її, насамреч. Ну ладно. Що тут? День, які можна повторати. Тут можна за грошики набити палива, заповнити все по паливу. Ну, у нас не то, як шмат. Грошей. Набити припаси. Добре. А у докі я можу попрацювати десь, ні? Глядіть доки, порозмовляти з місцевими. Що у нас знову ж по параметрах? Інтуїція у нас є. Так, інтуїція є і engage у нас так само є. Добре. Давайте порозмовляємо, попробуємо домовитися. Возьмем дайсик. 50 нейтрально, 50 негативно. Низковато. Давайте возьмем еще. Ось так. Але, блин, глядите, якая штука. Наши деньги так само впливають на то, що відбувається в Луні. Ми у бігах, так? То, що ми зараз почнемо там домовлятися з кимось, це може спалити то, що ми сліпер, а потім у нас буде простей знайти. Так, ось такі результати у нас можуть бути. А що буде з гэтым 50 нейтрально, 50 негативно? Я так розумію, тут є нижня межа, яка може бути для результата. Давайте возьмем гэта позитивно. Замаскироваться под суперзорку. Блин, я якраз свой набор для маскировки забывся. 10 у кораблі. Так, порозмовляли. Ми трошки познайомилися з хекспортом. Але у нас засталіся результати, у нас дайси засталіся вельмі низькі. Їх лепей усе використовувати. Неважно що. На жаль, у нас нема такого месца, де ми можемо використати гэта і не пошкодувати об этом. Я могу сесть на кораблі, там, не ведаю. Приготовить ежи. Отпочить. Ну, гэта дасть нам энергию, так? Это дозволить вам знизить стресс. Ось цікаво, що такое стресс? Я його, ну, глобально я розумію, що це таке, огульне, що це таке. Давайте використовувати ось тут. Там нейтральні і негативні є результати. Так. Нейтральний результат. Нову локацію ми знайшли. Так, бар у доках. Можна погуляти у гульню Star and Stalker, SNS. Гемблінг. Гуляється з особистим магнетичним дайсом. Перемога повністю залежить від вашої удачі. О, блін. Тут значно танней можна було поїсти, я гроші промарнував. У 2 рази амаль. Ну, вибор нема далей. Давайте з м'ясовими далей розмовляти, може ще щось доведаємося. Оп. Так, використали всі ваші дайси на гэты цикл. Вам потрібно скончити цикл на вашому кораблі, каб знову, ну, прокинути знову ж дайси на гэты день. Добре. Давайте заховаємося. А, я не можу заховатися. Так, я задав. Гэта гульня з тим, ну, як атрымалася, карацей. Про конец цикла. Наступний. У нас проблема с слипером. Серафин нахиляется над ложком у той момент, коли ти спробуєш піднятися. Ось прикладно, ну, зараз ви побачили плюс-мінус нарешті, як цикл прикладно виглядає. Тобто, збольшого, насамрэч, гульня не про текст, а ось той, що я зараз робив. Нам викидається дайси, ми спробуємо нешта прийняти, і у нас атрымліваецца якби геймплей прыняцця рашэнняў, што мы робім гэты дзень. Пры гэтым сітуацыя можа змяніцца кожны дзень.
Вы не ведаеце, якія будуць наступствы вашых дзеянняў, і па крыху вы прыходзіце да пэўных рэзультатаў. Серафім нахіляецца над нарай, якія, ну, над ложкам, калі вы стаеце. Захаваўчы самагон няма? Не. Гульня полностью, як бы, аб тым, якая гісторыя у вас атрымаецца. Гісторыя атрымліваецца напружаная, то бок у вас заўсёды ўсё на мяжы правалу па адчуваннях, але пры гэтым яна не яна стварае больш адчування напружанасці, і у вас сапраўды вы можаце прайграць, але пры гэтым не з'яўляецца хардкорна нейкай. Вельмі добры баланс паміж гісторыяй, ну, як кажу толькі за першую частку. Вельмі добры баланс паміж гісторыяй і такім, ну, напружаннем, скажем, напружаннем і рэальным геймплеем. Ось, мне вельмі спадабалася ў гэтым. Без дадатковых тлумачэнняў ён знікае па калідоры да задняй, ну, улетае далей па калідоры да задняй часткі карабля. Вы ўплываеце ў калідор, нацягваеце вопратку і слізгаеце і пралятаеце па даўжыні рыга, ну, карабля. Халаднаватае паветра прымушае вас дрыжаць. Серафін — гэта сілуэт, які маўклівы вядзе шлях. Ну, вядзе вас па шляху. Ён спыняецца ў далёкім канцы і адводзіць праз бакавыя дзверы, кідаючы на вас позірк. Вы знаходзіце Серафіна ўнутры, які трымае ў руках адзін з клубкоў труб, таўшчынёй з руку, якія калыхаюцца ў машынным аддзяленні з нулявой нагрузкай. Вы ведаеце, што гэта? Трубы? Серафін закатвае вочы, але вы бачыце намёк на ўсмешку. Дзякуй, геній. Гэта лініі харчавання рухавіка, ён махае адным паветры. І першым ты спытаеш, не, яны павінны, так, яны не павінны віляць тут свабодна. Што здарылася? Яны, відаць, вырваліся, калі мы моцна штурхалі карабель на нашым шляху з Дарксайда. Ну вось што значыць, ён хутчэй за ўсё выжыў усё магчымае з карабля, калі мы збегалі. Sleeper, outwardly common looking item that possesses something special or unique inside. Гэта аб чым гаворка? Выбачаюся, там мікрафон трохі зачапіў. Так. Яны, відаць, вырваліся, калі вы моцна штурхалі карабель, ну, крацей, выжымалі ўсё з караблю, калі ляцелі з Дарксайду. Ён глядзіць на беспарадак. Нам пашанцавала, што рэзервовы бак пусты, а то, хістае галавой, гэта было бы дрэнна. Але ён перасоўвае трубу ў твой бок. Адсутнасць падачы з рэзервовага рэзервуара азначае, што радыус дзеяння буравой устаноўкі рыга, ну, карабля, абмежаваны толькі мясцовым рэгіёнам. Ён стукае па вялікім люмпенхаузінг, я не ведаю, люмпенскі корпус рухавіка. Гэтая штука не можа завесці нас нікуды далёка. Але нам трэба пакінуць гэтае месца. Без сумневу. Серафім крывіцца. Нам трэба будзе гэта выправіць. У адваротным выпадку ніхто не сыйдзе. Серафім зноў б'е па корпусе рухавіка, на гэты раз мацней. Просто нам не пашанцавала. Ён паварочваецца і пачынае збіраць заблытаныя шнуры, яго расчараванне бачна ў рэзкіх яго рухах. Нам спатрэбіцца новы набор такіх. Это дакладна. Ён пачынае заганяць іх, закідваць іх у скрыню. Дык як наконт таго, каб спрабаваць іх адсачыць? Каго адсачыць? Ну, у сэнсе, што дроты новыя знайсці. Просто адсачыць, не вельмі падыходзячае слова для таго, каб дроты знайсці новае. Я пагляджу на рэчы тут і пагляджу, ці змагу я прыдумаць іншае ўпраўленне для рэзервовага танка. Рэзерв танк. Ён надрывае погляд ад сваёй працы. З таго, што я чуў на Хекспорт, Factory Row — гэта месца, дзе можна знайсці монтажнікаў. Можа, ты зможаш правесці разведку, пакуль я разбяруся з гэтым месцам? Гэта на другім канцы станцыі. Добра, я пагляджу. Серафін працягвае працаваць. Пачакай. Серафін спыняецца, здаецца, неўпэўнены. Ёсць яшчэ кое-што. Ён кідае гэтыя трубы, і яны ўсплываюць, калыхаючыся ў паветры, як трубчастыя марскія водарасці.
Я чуў, што Лэй на паляванні. Ён хмурыцца. Паведамленне разышлося паўсюль за у мясцовым радыусе Дарксайда. Ён шукае нас. Гаўно. Ну, як скажаш, Серафін уздыхае. Менавіта таму нам патрэбная гэтая лінія. Я паспрабую нешта прыдумаць. Магчыма, я магу імправізаваць рашэнне. Магу нешта прыдумаць, але не ведаю. Дайце ка мне момант, у мяне крыху гэтае самае. Невялічкі перапынак, вайму сабе папіць. Скончу ўжо са сказам, а то я не раптоўна прырваўся. Ён глядзіць уніз. На жаль, я не карабельны монтажнік. Зараз буду. Паставлю нам паузу. Я тут перегу. І ось усе на місце. Саме переключу зараз. Наша мета зараз. Што ўвогуле адбываецца для тых, хто можа толькі далучыўся альбо прапусціў, што было дагэтуль. Мы гуляем за андроіда, які, ну, калі коротка, так, андроід, які працаваў на карпарацыю. Мы збеглі спачатку ад карпарацыі, а потым збегаем мы зараз у падзеях таго, як мы збегаем яшчэ і ад мафіозі, які нас, скажем так, прытуліў. Але потым мы захраслі ў яго назусім. Гэта чалавек, які зараз на экране, ён таксама спрабуе пазбавіцца ад улады гэтага мафіозі. Так што мы на пару зараз скралі карабель і спрабуем збегчы з гэтай сістэмы. На жаль, наш карабель пашкоджаны і не дазволіць нам уляцець далёка, ну, ён здольны толькі недалёкія пералёты. Нам трэба адрамантаваць яго і таксама знайсці прыпасаў і запоўніць бак палівам. На жаль, ён пусты поўнасцю ўвесь карабель, і прыпасаў няшмат, і паламаны ён. Так што ў нас шмат праблемаў. Вітаю, Норнрэм. Мне падавалася, Норнрэм, ты ўжо... як это? Быў тут дагэтуль, не? Мне падалося? Просто для мяне быццам бы адчуванне, быццам бы сёння ты ўжо пісаў, вітаю, і ў мяне падвоенае. Не, сёння мяне тут не было. Падалося, значыць, выбачаюся. Але пакуль я гэта раблю, ты ідзі на паляванне. Паглядзі, што знойдзеш, добра? Ён усміхаецца слабай усмешкай. Ідзі. Выходзіце з машыннага аддзялення. Для ачышчальных работ Серафіна рэхам разносіцца па караблі. Іншы Норнрэм, ну, імпостер. Ну, я з дыска Элізіумам параўнаў Citizen Sleeper толькі таму, што гэта зручнае параўнанне і шмат каму будзе зразумела канкрэтна за яго.
Вось. Насамрэч гэта вельмі розныя гульні, і ну і вайб у іх іншы, і па памерах яны розныя. Шмат чаго яны вельмі адрозніваюцца. Гэта вельмі розныя гульні. Пры гэтым ёсць агульныя часткі, якія лёгка патлумачыць. Так. Лініі падачы паліва. Гэта наступны крок. Вы робіце глыбокі ўдых і накіроўваецеся далей. Так, мы адпачлі. Но новы гэты самы туторыял. Вы знайшлі рухавік. Не халеры сабе, у нашым караблі знайшлі рухавік. Драйвс, гэта ў сэнсе драйв, гэта тое, што намі кіруе. Гэта не рухавік, тое, што заставляе нас рухацца. Драйвс дазваляюць вам сачыць і выбіраць вашыя мэты ў Citizen Sleeper 2. Так, кнопачка злева. Можете абраць драйв, за якім вы будете, ну, заданне, карацей, дзённік наш. У нас карабель з рухавіком, ну, не халеры сабе, рухавік ёсць. Так. Добра, калі мэта абраная для таго, каб за ёй сачыць, то будзе з'яўляцца жоўты маркер, каб можна было лёгка адсочваць, куды нам ісці, каб выконваць заданні для гэтага. Так, ёсць два тыпа заданняў. Галоўныя і малыя. Ну і дадатковыя. Па завяршэнні галоўных вы атрымліваеце 2 апгрейд-поінта, а мінорныя даюць вам, ну, маленькія дадатковыя даюць вам 1. Мінорныя, мажорныя і мінорныя. Мажорныя больш паляпшэнняў, мінорныя одно паляпшэнне. Так, добра. Ну, у прынцыпе, у нас не тое, каб ёсць вялікі выбар. У нас ёсць толькі адзін, і нам патрэбны чалавек, які будзе займацца гэтым самым. О, рухавік. Ага, лініі у нас няма, таму без гэтага рэсурса мы, у прынцыпе, нічога не зробім. Так, новая лакацыя. Вы сюды можна пайсці і пашукаць кагосьці монтажніка нейкага. На жаль, нам патрэбны трубы гэтыя. Так, у доках мы ўсё яшчэ можам. Мы можам працягваць даследаваць докі, але, як разумею, да монтажнікаў трэба ісці. Так. Factory Row. Так. Центр фабрикации. У нас выпало сёння. На сённяшні дзень у нас ёсць тройка, тройка, чацвёрка, тройка і двойка. То бок у нас даволі сярэднія результаты. А сёння мы можам імі скарыстацца. Так, абшукаць гэтые ну, гэтую мясцовасць. Ага. Можна папрацаваць грузчыкам. Што цікава, таму што, ну, грузчыкі-то ў нулявой гравітацыі. Так-то. Мы можам... Ага, гэта нават не той, каб нам заробіць шмат грошай, але больш аўтарытэт наш. Можам знайсці сабе, ну, здабыць папулярнасць. Адна праблема. Нашая здольнасць endure, вось гэтая, здароўе, нулевая. Яна нават заблакаваная, мы не можам яе паляпшаць. Мы можам выкарыстаць самы лепшы дайс на яе, але нават з ім яно проста пагоршыцца рэзультат нашых дзеянняў. Там двойка толькі, як буду лічыцца. Так, ну давайте абшукаем. Паходзім тут. Верагоднасць 25% на пазітыўны. Результат 50 нейтральны і 25 негатыўны. Ну, гэта наш найлепшы дайс на сёння. Ну, давайте. В прынцыпе, лепей у нас дайса не будзе ўсё роўна. Так. Добра. Мы... як гэта? Спрабуем зарабіць сабе увагу, скажем так, на гэтым месцы, знайсці кагосьці, хто нам падыдзе. Але ў асноўным мы зараз спрабуем зразумець, што ўвогуле тут адбываецца на гэтым. Так, ходзім па ім яшчэ. Можа нам пашчасціць, мы зараз нават знойдзем. Атрымалі. Так, мы абшукалі гэтую тэрыторыю. На котлеткі адправіцца яшчэ 100. І, як я разумею, калі я не памыляюся зараз, котлеткі становяцца на першым месцы. Зараз я зазірну у котлеткі. У сэнсе у спіс лідараў, і у нас котлеткі на першым месцы. Так. Давайте так. Я ўжо гэта казаў. Калі котлеткі пераможуць у чацвер, то я хутчэй за ўсё не змагу зрабіць стрым па котлетках на гэтую же пятніцу. Таму ў пятніцу мы будзем гуляць на тое, што будзе на другой пазіцыі сярод пераможцаў. Так? Вось. Ну, гледзячы на гэта, хутчэй за ўсё будзе гэта Mass Effect 2. Ну і яго я буду сачыць
у нас на другім месцы апыняцца. Вось, адзначу таксама яе як пераможца. А сам стрым па катлетках я асабіста буду абвяшчаць у гэтым самым у тьютары, калі ён будзе, і хутчэй за ўсё на саміх стрымах буду пра гэта казаць. Вось, каб да яго можна падрыхтавацца было, ну, у сэнсе, каб вы ведалі таксама, калі ён адбудзецца, і ён будзе хутчэй за ўсё ў дадатковы дзень, то бок, напрыклад, у суботу альбо нядзелю. Вось. Не ўпэўнены дакладна на якім тыдню, там яшчэ трэба будзе вызначыць, калі я буду падрыхтаваны, бо зноў жа камеры, сюжэта і ўсё, я ніколі такога не рабіў і паглядзім. Мне дакладна патрэбна маральна падрыхтавацца, таму што я неяк ніколі ў сваім жыцці не паказваў, як я гатую, так што гэта можа быць, дай бог, каб кухня не загарэлася, разумееце, вось прыкладна такі стрым. Так, добренько, мы даведаліся. Так. Котлеткі гэта кукінг-стрым, дзе я буду гатаваць котлеткі. Магчыма, нават з гарнірам. Магчыма, без. Яшчэ не вызначыліся. Factory Row, гэта вось гэтае место ў порце. А вы, калі вы пралятаеце па яго напоўненым праходам, па яго цесным праходам. Якім б ні былі яго шматлікія бухты і пакоі, цяпер яны служаць кантэйнерамі для прамысловасці любога роду. Бурлівыя мануфактуры дакладна распрацоўваюць кампаненты з дапамогай хутка зруклівых рычагоў, у той час як скраперы Hammers Scrappers б'юць, карацей, збірацелі няспынна стукаюць малаткамі па сагнутых плітах карабля. Скраперы гэта могуць быць тыя, як, ну, апрацоўшчыкі металу. First person cooking, магчыма, first person нават. Ёсць думка, як гэта, прымацаваць камеру, карацей, для сябе і, ну, літаральна ад першага твару, але патрэбна неяк прыдумаць, як яе можна будзе рэгуляваць і, ну, карацей, яшчэ пытанне ёсць, як гэта арганізаваць усё. Ніколі не бачыла, як каток гатуе. Ну і Галкот вось учора скінуў ёмісты супам са стола, уся кухня была ў супе. Ау! Антыкукінг. Блін, шкада супа, шкада. Там літаральна увесь суп паляцеў. Якія б не былі яго... мы яго прачытаў, на антыкукінг сканцэнтраваўся. Куды не паглядзіш, усюды бачна энергія і актыўнасць, і гэта не здарма. Сам Хекспорт пабудаваны на закінутых элементах сонечнага рэфлектара. І нават той невялікай колькасці энергіі, якая выпрацоўваецца яго астатнімі люстэркамі, дастаткова для харчавання горада машын. Ну тое, што я збіраўся паставіць у лёдоўню на заўтра. Блін, шкада. Ну, можа, Глаўкот вельмі жадаў таксама суп паспрабаваць. Я так думаю, што за гэтага ён і скінуў. Ён хутчэй за ўсё спрабаваў пралезці ў гэтую, я не ведаю, рондалю, у чым яна знаходзілася. Яно вам вядома, знаёма нейкім дзіўным далёкім чынам, дзякуючы Дарксайду. Гэтае месца і твае ўспаміны пра яго брудная дымка, але цяжка забыць бляск яго шасцікутных ад рэфлектараў, якіх у 10 ці 20 разоў больш, чым у Хекспорта. І той дзікі мегадлівы горад, які расце на іх спіне, як пухліна. Окей, прыгожанка. У параўнанні Хекспорт адчуваецца правінцыяльным, але глыбока ў Factory Row вы амаль маглі вярнуцца ў Дарксайд. Для тых, хто не ведае, зноў жа, ну, для тых, хто прапусціў, мы Сліпер, гэта андроід, які збёг не толькі ад карпорацыі, на якую ён працаваў, а таксама яшчэ і збёг ад мафіозі, які прыняў яго. І гэты мафіозі і сам Сліпер былі ў горадзе Дарксайд. Ён так называецца, таму што ён пабудаваны на адваротным баку сонечных панеляў гіганцкіх. Вось, на несонечным баку. Вось. І з гэтага горада мы спрабуем збегчы, і ад гэтага мафіозі мы спрабуем збегчы. Гэта наш самы галоўны сюжэт зараз.
І тут ви бачите їх, трубки, такі ж, як ті, якими Серафін махав вам перед тваром, лінії передачі. Трубочки ми знайшли. Ви натискаєте на окно дисплея прилади з надписом «Поставки Карстена» великими літерами, вираженими з плити корпуса. Там сярод нахиленай паліцы з негабарытных кампанентаў карабля размешчаны лініі падачы, як нейкі вялікі біямеханічны клубок змей. Вы праслідкваеце ўнутр, дзе гук Factory Row крыху прыглушаны, і заўважаеце вялікую фігуру, якая працуе на лаўцы. Згорбіўшыся, засяроджаны, ён, здаецца, не заўважае, як вы ўваходзіце. Пачакаць. Неяк дзіўна намаляваны. Ну, мне падавалася, ў першай частцы яны больш... Ну, добра, мы бачылі пакуль двух персанажаў. Першыя два персанажы нармальныя, з гэтым быццам бы неяк пры маляванні неякі ён дзіўны. Ну ладно. Можа, мне проста падаецца. Дарэчы, у яго пальца няма. Я толькі зараз уважу. Вы дазваляеце яму працаваць, назіраючы за тым, як, нягледзячы на свой цяжкі склад, ён далікатна выраўноўвае кампаненты. Іх пласты злучаюцца, як кавалачкі галаваломкі. Пасля некалькіх імгненняў назірання за працэсам ён крыху паварочвае галаву да вас. Я магу вам чымсьці дапамагчы? У яго вельмі цяжкі акцэнт, але вам невядома. Цудоўна у вас тут месца. Вы бачыце невялікую рэакцыю з профілю твару Карстена. Ён урокае. Што-небудзь трэба? Перад тым, як вы можаце адказаць, ён прасачыў за вачыма... Так, ён адсочвае вашыя вочы да лініі падачы. Ён глядзіць на вас з ледзь змененым выразам твару. Той, які вы не можаце... Так... разразумець. Ну, па тыпу зменна... Трошкі са зменай выразу, які вы не можаце зразумець. Ну, вось ён быццам бы трошкі выбіваецца са стылю. У першай частцы я вось не памятаю. Візуальна ўвогуле даволі цікавыя ёсць персанажы прамаляваныя. Яны такія... Некаторыя з іх намаляваныя літаральна проста абрысы персанажа зроблены, такія трошкі накіданы як бы стыль. Вось, не абавязкова падрабязна, а некаторыя супер падрабязна зроблены, то бок візуальны стыль змяняецца ад персанажа да персанажа. Вось, гэта і трошкі выбіваецца, калі шчыра, папярэдніх. Ён паварочваецца з дзіўнай грацыяй, пачынае выціраць рукі анучай. Гэтыя вострыя вочы аглядаюць вас, але тоўстыя рысы твару Карстена не выдаюць вынікаў яго ацэнкі. Яны зроблены на заказ, для кліента яны ніколі не... Ага, для кліента, які ніколі іх не забраў. Ён глядзіць на свае рукі, пакуль ён гаворыць, правяраючы, ці няма на іх эмацыйных плям. Такім чынам, у вас ёсць адзін са старых мэв. Ён агучвае літары так, як вы... Ён агучвае гэтыя літары так, што вы іх нават не пазнаеце, калі ён кажа. На першую готику адпраўляецца 1000. Дзякуй вяліка. Вы спрабуеце успомніць усё, што ведаеце пра свой карабель, але ўспаміны пазбягаюць вас. Магчыма, Серафін павінен быў прыйсці разам з вамі. Магчыма. Карстен крыху жмурыцца. Правильно. Слухай, зноў жа, мы зараз можам такім мелкім момантамі ўплываць на праверкі, якія потым нам прыйдзецца праходзіць. Таму што ён можа палічыць, што ні халеры мы не шарым за карабель, і там можна з нас больш грошай зняць. Глядзі, Карстен падплывае да таго месца, дзе вы стаіце, яго вялікі рост відавочны. Для такога таварыша энтузіяста, як вы, працягвае ён характэрным манатонным голасам. Скажам, некалькі сотняў кры на чыстых чытах. Ага. Ён кідае позірк на лініі падачы. Дапусцім, 400. Калі быць дакладам. У мяне няма 400. Карстен наглядае цябе з ног да галавы і рохкае. Не пачынае, уцягвае паветра. Я ведаю, што гэта дорага. Шкада, але гэта тое, чаго яны вартыя. Ён крыху скошвае рот ва ўсмешцы. Аднак я ўсё роўна больш стаўлюся... Але, аднак, ўсё больш... больш люблю бартер.
Бартер. Окей. Ну, 400 крыё мы заробім не скора. Мы нават свае там грошыкі маленькія адбіць не можам нідзе. Бартер гучыць добра. Карстен мудрый ківаем. Ёсць невялікая ёсць невялікая паслуга, для якой мне патрэбна каманда. І што ж, ты выглядаеш так, што можаш і падысці. Ён хавае тканіну ў кішэню і шчапляе рукі. Я ведаю пра старыя абломкі Солхейма, вельмі старыя, да калапсу яшчэ. Яны схаваны ў мёртвай зоне, таму ніхто ніколі іх не разбіраў, ну, не разразаў. Ён паціскае плячыма. І не толькі гэта, але закінутыя Солхеймы маюць звычку запускаць непрыемныя пратаколы бяспекі, калі да іх набліжаецца незнаёмы карабель. Такім чынам яго пакінулі ў спакоі. Калапс, я не памятаю дакладна падзеі, ну там не настолькі дакладна я памятаю лор сусвета, але калапс гэта пэўны момант, калі, скажем так, чалавецтва распаўсюджвалася па сусвету, і ў пэўны момант нешта пайшло не так і абарвалася сувязь, пры гэтым, ну, паміж усім, і пры гэтым на даволі доўгі час. У выніку ўсе засталіся самі па сабе і выжывалі як маглі. І гэта прывяло ўвогуле да таго, што як бы, скажем так, дзяржава, якая была, яна як бы развалілася, і кожны проста сваімі справамі займаўся. Гэта я магу зараз блытаць вельмі, не верце мне, калі гульня нам нешта іншае распавядзе, будзем лічыць, што гэта будзе давяраем больш гульне ў гэтым сэнсе. Але нешта такое адбылося, што ў выніку прывяло да таго, што ў прынцыпе некаторыя тэхналогіі закінуліся і шмат раскіданых станцый і месцаў засталося. Так. Але такі зборшчык, як ты, са старой устаноўкай Солейм, б'юся аб заклад, ён нават не ўздрыгнуў бы, калі б бачыў, што ты ідзеш, ён усміхаецца. То бок наш стары карабель ідэальна падыходзіць для гэтай працы. У мяне ёсць асабісты інтарэс. Патрэба ў гэтай старой тэхналогіі, тэхніцы. Усе гэтыя караблі Солхейм мелі ядро даных, і хаця мяне не хвалююць бухгалтарскія праваздачы, матэрыяльныя кнігі ці тое, што яны захоўвалі ў гэтай чортавай штуцы, мяне хвалюе апаратнае забеспячэнне. Ага, добра. Такім чынам, калі б я знайшоў вас тут з гэтым ядром даных у вашым грузавым адсеку, чыстым і завершаным, тады я змагу ўбачыць свой спосаб зрабіць прамы бартер для гэтых ліній падачы. Карстен робіць паузу. Зноў уцягвае паветра. Вам патрэбны толькі каардынаты. І ўсё? І ўсё. Ён паўтарае ў сваім манатонным чынам. Ну так што, вы зацікаўлены глядзець на нас зноў праз варштаб? Таму што я заняты чалавек. Давайте пагадзімся, я пакуль не вельмі бачу нам альтэрнатывы. Ну добра. Ён працягвае вам цяжкую руку, каб вы паціснулі, і калі вы аўтаматычна цягнецеся, ён хапае вас перад плеча. Керстен прыцягвае вас бліжэй, сціскае руку. Давайте пакінем гэта паміж намі, добра? Ён напаў усміхаецца, яго твар вялікі і блізкі. Наша справа толькі. Вітаю, дзед Максім. Перад тым, перш чым вы паспяваеце адказаць, ён невялікім пальцам уводзіць вашу далонь. Гэта каардынаты. А потым ён адпускае твою руку і, як ты клянешся, падміргнуў вам. Ён, пачакайце-ка. Перад тым, як вы паспяваеце адказаць, ён перадае вам невялічкі драйв. Ну, гэта... забыўся. Ну, карацей, дыск з данымі ў вашу руку. Вы траціце хвіліну, каб сабрацца, і да таго часу, як вы гэта робіце, паветра напаўняе гуд. Карстен вярнуўся да свайго працоўнага стала. Вы паварочваецеся і ляціце з крамы прастаўкі Карстена з нарастаючай сумесі трывогі і хвалявання ў глыбіні жывата і какафоніі фактарыраў у вушах. Кантракт. Серафін можа быць нават уражаны. Ты глядзіш на дыск у сваёй далоні і усміхаешся. Гэта можа быць выхадам. Вы думаеце пакінуць гэтае месца ззаду, маючы таксама палепшаны карабель.
Раптоўна на твою спіну кладзецца маленькая, але цвёрдая рука, з ёй даносіцца такі ж ціхі голас. Эй, пачакай. Вы паварочваецеся ў калідор і бачыце маладую жанчыну з валасамі, якія калыхаюцца ад хуткага палёту. Яна відавочна яна толькі што выслізнула, каб толькі дагнаць вас. Яна падтрымлівае сябе вашым плячо, за вашае плячо. Прабачце, яна усміхаецца хуткай роўнай усмешкай. Я хацела вас злавіць. Я Джуні. Яе цёмныя вочы нервова зіхацяць. Вы заўважаеце партатыўны тэрмінал, які яна носіць, тое, што скрэперы даных называюць калодай. Так, дэк. Я бы лепей назваў яе проста дэк. І заплечнік, поўны кампанентаў і правадоў. Я ведаю цябе? Яна робіць паузу, збянтэжанае пытаннем. Не, яна зноў робіць паузу. Карстен, яна пачынае. Усё яшчэ пераводзячы дыханне. Ён паслаў мяне схапіць цябе. Яна зноў усміхаецца гэтай роўнай усмешкай. Хоча, каб я пайшла з вамі на гэтую працу. Яе вочы апускаюцца да дыска ў вашай далоні. Яна зноў усміхаецца. Чаму ён мне гэтага не сказаў? Яна зноў глядзіць назад у бок Карстена. Я мяркую, што ён забыўся, ён робіць гэта часам. Яна сарамліва глядзіць на вас. Ён проста схапіў мяне пасля таго, як вы двое скончылі размову, так што... Карстен заўсёды пасылае мяне на такія рэчы. Я мяркую, што ён хоча, каб я дапамагла табе. Прасачыла за ўсім, яна робіць паузу. Я магу быць вельмі карысная. Такім чынам, яна аглядае праход. Ці павінна я сустрэцца з вамі на вашым караблі, і вы можете сказаць мне, калі будзеце гатовы ехаць. Мне што падаецца, яна нам накідвае херні. На праверку шчырасці. На жаль, вось тут праверак такіх. Гэта вось мы абіраем дайнсы толькі на, скажем так, працу альбо пэўныя праверкі, у якія мы можам гэта ўставіць. Зараз нам на гэта наше меркаванне як чалавека, і мы давяраем ёй альбо не. Я не ўпэўнены. Яна выглядае нервова. Вядома, я маю на ўвазе, што вы не ўпэўнены, калі заходзіце? Я не ўпэўнены, што ты ідзеш. Так, яна робіць паузу, разважае. Я маю на ўвазе, Карстен сказаў, што мне трэба ісці, яна азіраецца ў бок крамы. Яна вельмі злуецца, калі людзі не робяць тое, што ён просіць, яна плескае плячыма. Давай паглядзім. Добра, яна аглядаецца. Карстен не любіць, калі не любіць чакаць, але ўсё залежыць ад цябе. Ведаеце, глядзіце, якая справа. Я не думаю, што яе паслаў Карстен, каб за намі сачыць. Я думаю, што яна хлусіць, так? Вось 100% хлусіць. Але ёсць альтэрнатыўны момант. Калі Карстен не пасылаў яе, а яна жадае пайсці з намі, альбо яна поўная кідалава, поўную кідалава, што яна нам скрадзе і гэтак далей, альбо, можа, яна сама спрабуе збегчы ад Карстена. Але ж, глядзіце, якая справа. Калі мы куды-небудзь накіруемся, яна альбо сыдзе, просто на бліжэйшай станцыі, альбо застанецца з намі да канца, таму што яна спрабуе нешта выкрасці, магчыма, з таго карабля Сулхейма, на які мы адправімся. Ось, так што, ў прынцыпе, тут вельмі шмат варыянтаў таго, кім яна можа быць, і навошта яна гэта робіць. Можна спытаць Карстена, але калі яна сама бежанка і спрабуе збегчы ад Карстена, то мы можам толькі, скажем так, літаральна ёй праблемаў стварыць. Джуні адштурхоўваецца і махае. Жадаю папрацаваць з вамі, пераклікае, так. Кліча яна, калі ўжо адлятае. Я так разумею. Я не разумею. She calls back as an afterthought. Пасля думкі, неважна, карацей. Што наконт карабля? О, я яго знайду. Пераклікаецца яна і знікае ў калідоры. Вы сачыце за тым, як яна сыходзіць. Рады кантракту, але таксама нервуючыся. Ці захавае Карстен сваю частку здзелкі, калі вы даставіце неабходнае? Так. Я не ўпэўнены наконт гэтага сліпера.
Серафін нервова выглядае з вокнаў карабля, пакуль вы заканчваеце тлумачыць здзелку Карстена, а таксама прапанову, якую дала вам Джуні. Калі б гэтая справа была проста, праца была лёгкай, Карстен ужо зрабіў бы я сам. Значыць, тут ёсць падвох. Ён хмурыцца, гледзячы на зоркі. І з гэтай дзяўчынай Джуні, безумоўна, нешта не так. Ён круціць галавой. Які ў нас выбар? Што калі Серафін прыжмурыўся, мы змаглі б сабраць крыю, каб купіць гэтай самай, лініі для перадачы, карацей, для карабля гэтыя дроты. А гэта ўвогуле магчыма? Я знайшоў кантрактную дошку на біржы, далей ад на станцыі, ён паказвае бок хекспорта. Мы бярэмся на працу. Гэта можа дапамагчы нам набыць гэтай лініі дроты. Да таго ж, нават калі мы захочам уладкавацца на працу Карстена, крыху грошай, каб падрыхтавацца, не будзе дрэннай ідэі. Заправіцца палівам, запасамі, будзем гатовы да ўсяго. Ідэальны варыянт. Мы можам паспрабаваць зарабіць грошай тут, на хекспорце, і у выніку потым яшчэ і выканаць працу для Карстена. У нас ёсць час. Магчыма, не. Але без крыю для паліва і прыпасаў у нас мы нікуды не адправімся. Серафін уздыхае. Просто зерні на дошку контрактаў, паглядзім, што ты думаеш. Пакуль ты гэтым займаешся, ты таксама, магчыма, пажадаеш паглядзець, ці зможаш ты напалохаць каманду фрылансераў. Так. Серафін паціскае плячыма. Шмат рук робіць лёгкую працу і ўсё такое. Альбо мы спынім важдацца, мы возьмем працу Карстена прама зараз і зробім яе, перш чым ён паспее добра падумаць. Серафін пазякае. Мне гэта здаецца цэлым наборам дрэнных варыянтаў. У любым выпадку мне яшчэ трэба працаваць на дарозе. Серафін ківае на... ківае на развітанне, накіроўваючыся ў машыннае аддзяленне. Кажы, калі нешта выражаш. На імгненне вы спыняецеся, дазваляючыся смузе планаў і ідэй асесці ў вашым розуме. Раптам вы згортваецеся клубком, уздоўж пазваночніка прасякае боль. Вы сціскаеце зубы, мышцы напружваюцца, ваш зрок звужаецца, калі вы заплюшваеце вочы. Вы адчуваеце зрух, як быццам абарвалася нейкая сувязь. Гэта амаль немагчыма апісаць, быццам ты сплываеш са свайго цела, разыходзішся, раствараешся. У болі няма нічога знаёмага, няма за што ўчапіцца, скрыгочыш зубамі. А потым надыходзіць чарговы зрух, і ты вяртаешся зноў у сваё цела. Дрыжачы каля металёвай сцяны праходу. Боль пакрыху сыходзіць, ператвараючыся ў пульсуючую, а затым у невялічкае рэшткавае мігаценне. Вы згінаецеся у нулявой гравітацыі, расцягваючы напружанне. Я так разумею, вось гэтая новая галера як стрэс. Магчыма, гэта зараз нам... Таму што, зноў жа, у першай частцы такога не было, нешта новенькае. Узнікае дзіўнае адчуванне адлегласці, якое захоўваецца за межамі болю. Разрыў паміж вашым целам і самім сабой. Мігатлівае здранцвенне, якое адмаўляецца адступаць. Вы задаецеся пытаннем, ці не зрабіла перазагрузка нешта з вашым целам, ці гэта нейкае новае адчуванне, з якім вам давядзецца жыць бясконца доўга. Вас уражвае, што вы так мала ведаеце пра цела, у якім вы знаходзіцеся. Гэта можа быць некалькі імгненняў ад краху, або ён можа захоўвацца на працягу незлічоных цыклаў, такіх як гэты. Вы спрабуеце пазбавіцца ад гэтага пачуцця, націскаючы рукамі адна на адну, пакуль яны не адчуюць, што яны зноў вашыя. Час — гэта адзінае, што вам трэба, і зараз здаецца, што ён хутка мінае. Вы вяртаецеся да шлюза, у вас ёсць праца. Добра. Туторыял далей, у нас з'явіўся кантракт, можна паглядзець яго на мапе.
Кантракт вось ён тут з'явіўся. Кантракты гэта як это? Працы з высокай рызыкай, высокай узнагародай. І ту, якую можете зрабіць вы і ваша каманда. Кантракты патрабуюць падрыхтоўкі і асцярожнасці, каб выпаўніць яе паспяхова. Вам спатрэбіцца сабраць дастаткова паліва, каб спадарожнічаць да месца кантракту, сабраць прыпасаў дастаткова, так мага, як это, чым больш, тым лепш прыпасаў, каб гэтага хапіла вашай камандзе. Паглядзець, прыгледзець усе магчымасці, каб наняць новых членаў каманды. Часова альбо перманентна, каб дапамагчы вам з гэтым кантрактам. Так. Будьце асцярожнымі з тым, якую каманду вы сабе абіраеце. У іх ёсць розныя здольнасці і супрацьстаянне стрэсу. І тых, каго вы абіраеце, ад гэтых будзе залежаць далей ваша гісторыя. Калі вы будзеце гатовы, можете абраць кантракты на мапе і пасля гэтага вашу каманду працягнуць. Добра, вось яно. Патрабаванне дастаць дата кору. Нам спатрэбіцца 3 паліва на гэтае заданне. Ну і прыпасаў, я так разумею, чым лепей, чым больш, тым лепей. Але для гэта нам спачатку спатрэбна зарабіць грошай. І нагадаю, за намі ідзе пагоня, нас шукае гэты лейн. Я так разумею, калі гэты цыкл датыкае, нам як мінімум, там ось у нас можа ёсць яшчэ пэўная колькасць цыклаў, сюды можа наведацца лейн, альбо сітуацыя наша пагоршыцца. Тут як пашчасціць. Найм каманды. Сігнал Конвей. Менеджмент станцыі знайшоў сігнал Конвей. Яны бянтэжцца, што знайшлі яго так блізка. І жадаюць, каб хтосьці выключыў яго. Трэба адключыць сродак сігналу, і нам заплацяць 200 крыў. Але каб узяць гэты кантракт, нам трэба заплаціць 10 крыў. У нас усяго 15 крыў, каб вы разумелі, грошай у нас ні халеры няма. Так, хто у нас яшчэ? Вітаю, Локі. Добрый вечар. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за біцца. Давайте тады, раз такая справа, раз Локі завітаў, распавяду хутенька, што ў нас адбываецца. Мы гуляем за андроідам, які спрабуе збегчы ад карпорацыі, і карпорацыя яго нават не пераследуе ўжо, хутчэй за ўсё, таму што карпорацыі утрымліваюць сваіх андроідаў на, скажем так, на леках. Вось, калі гэтыя лекі не прымаць, то андроід, яны спецыяльна задызайнілі андроідаў такім чынам, што яны будуць развалівацца. Вось, каб неяк выратавацца ад гэтай праблемы, наш андроід пачаў служыць нейкаму мафіозе. І каб сысці ад мафіозі, андроід знайшоў нейкі спосаб, як пазбавіцца ад залежнасці ад гэтага лека. На жаль, гэта патрабавала шмат зменаў нейкіх у целе, пры якіх пры зменах гэтых нешта пайшло не так, і наша частка нашай памяці была сцёрта. І зараз у нас на хвасце яшчэ і гэты мафіозі. У выніку мы апынуліся ў сітуацыі, дзе ўсё даволі дрэнна. Мы зараз спрабуем набраць рэсурсаў і самурай Джек нейкі. Нешта падобнае, так. Мы зараз спрабуем збегчы зараз мы збіраем прыпасы, нам трэба адрамантаваць наш карабель, нам трэба набрацца паліва і паспрабаваць збегчы адсюль як мага далей. Так, на гэтым дні мы яшчэ можам скарыстацца. Абработка матэрыялу. Мы тут можам нешта на нейкую працу наняцца? Так. Гэта я нешта не бачу. Вось. Можна прадаваць смецце. Ага. Мы можам пайсці на змену вось гэтую. Там спатрэбіцца інтэрфейс, і мы 25% верагоднасці, што будзе пазітыўнае, пазітыўны результат, 50%, што негатыўны, 25 на пазітыўнае, 50 на нейтральны і 25 на негатыўны. У нас дайсаў засталося. Усяго 3 дайсы на сёння, на гэты цыкл. Адзін дайсік тройка,
другі тройка і трэці двойка. То бок не толькі шмат у нас на сёння удалага. Так, а гэта што? Можна набыць. У Карстена можна будзе набыць гэтыя два варыянты. Альбо мы датакор прывязем адтуль, з гэтага месца, на якое нам указаў. Альбо мы заплатім 400 крыла. Зноў жа нагадаю, у нас толькі 15. І яшчэ пакуль нават не бачна, як мы можам сабе зарабіць хоць штосьці. Так. Ну, добра, давайте заплатим 10 крыл. Блин, нам же ж припасы таксама патрэбна. Давайте заплатим за вось гэтую працу, за якую нам заплатить 200 крыл. То бок мы заплатим, каб нам яе далі. І мы, можа быць, адолеем выканаць гэтае заданне і з гэтых грошай хоць штосьці пачнём. Я думаю, аптымальны варыянт гэта зарабіць грошай і пры гэтым яшчэ выканаць кантракт з застаўкай гэтага датакора. Так, сігнал на гэта кантракт на сігнал. Ён бліжэй, ён патрабуе ўсяго 2 паліва, гэта не настолькі дорага. І, ну, спадзяюся, прыпасаў мы таксама набудзем. Зноўку сімулятор бомжа толькі касмічнага. Ну, літаральна так. Мы ўвогуле ў бегах, у нас няма ні халеры. Паліва, каб поўнасцю заправіцца, нам патрэбна 25 крыо нашых, ну, гэтых, не крипта, чомусь я сказал, але не халеры, яна не крипта, плюс припасы. Припасы, я так разумею, гэта будзе ключавой рэччу, каб увогуле выжыць тут. Давайте папрацуем тады, я не бачу аніякага варыянта зарабіць яшчэ грошай. Возьмем гэты дайс, скарыстаем. Так, 7 крыў зарабілі на працы. Гэта штосьці, але, як вы разумееце, 400 крыў на гэтым не заробіш. Нам же яшчэ часу прыйдзецца плаціць за ежу, вось гэтую ўсё, каб здак карацей. Так. Зарабілі гэта. Ну, давайте апошні тады выкінем у гэта. Ага, негатыўны результат, мы толькі згубілі энергію. Стаміліся на працы. Дарэчы, трэба пачытаць, што нашыя здольнасці робяць. Што яны робяць, насамрэч? Ага. Гэта 2 мінуса у нас атрымліваецца. Інжынерныя здольнасці у нас такія сабе. Калі мы аплатім 4 пункта, то у нас дебафа не будзе на гэтай самай на складанасць інжынера. Гэта будзе добра. Але пункты у нас пакуль 0, так што, ў прынцыпе, няма на што спадзявацца. Ёсць яшчэ нейкія. Я магу толькі 1. Давайте найм мясцовых нейкіх наняць. Пакуль пашукаем, няма нам тут чаго спяшацца. Ага, вось тут, порце. Размаўляць з камандамі, то бок даведацца яшчэ, што ў порце адбываецца. Вось сюды трэба было дайса выкарыстаць, каб я ведаў. Так. Сігнал. Зараз гэтым сігналам будзем займацца. І каманду сабе яшчэ назбіраем. У нас 19 грошай. Мы можам сабе набыць частку паліва альбо набыць один припас. Давайте наступнага дня пачакаем і там паглядзім. Блин, яно можа гісторыю праснуць наперад. Давайте зараз набудзем паліва, а то паліва у нас 0, увогуле 0. Набылі 1, 2 і 3. Ось так зробім. 3 паліва у нас ёсць. У выніку гэтага павінна быць дастаткова на працу. Я пакіну вось гэта на пошук припасаў. Кріо, блин, Кріо больш універсальна. Але давайте няхай каманда наша будзе шукаць припасы. Я магу неяк паглядзець, што ў нас на ну, хто ў нас у складзе каманды? Ладно. Ну добра, сканчаем цикл. Яшчэ энергія ўляцела. О, у нас вельмі моцны дайс, 6. Круто. Новыя дайсы, новыя рашэнні. Што нам такога зрабіць? Давайте зробім штосьці складанае. Ну, вось інжынернае, яно, я думаю, грошай больш не дасць. Мы не толькі з гэтага заробім.
Альтэрнатыва у нас ёсць нейкая працы? Паесці тут гэта 13 каштуе. Мне падаецца, я прадзяўбаў вельмі моцна па грошах, калі я паеў там. Давайте папрацуем трошки, адправімся на тую працу у космосе. Вось да яе. Я просто не ўпэўнены, нам прыпасы патрэбны. Нам прыпасы было бы добра, я так разумею. Таму грошы. Грошы ў першую чаргу. Нам сказалі набраць прыпасаў як мага больш. Так і зробім. Так. 7 крыо зарабілі. Нейтральны результат. Гэта не той, каб шмат, але тут штосьці. Яшчэ 7 крыо. Давайте ўзе эту шастерку паглядзім. 100% на пазітыўны результат. 10 крыо. То бок з пазітыўным результатам там трошки больш. У нас 28 зараз крыо ёсць. Я бы, можа, аплаціў зараз прыпасы. Адзін кавалак прыпасаў. Вось. Я не ўпэўнены, колькі прыпасаў нам патрэбнае. Паліва падаецца дастаткова, так? Прыпасаў 3 з 5. Прыпасаў паліва і прыпасаў 3 з 5. То бок больш за палову. Я спадзяюся, на больш простую місію гэтага хопіць. Але я таксама не ўпэўнены, ці патрэбна нам можа адпачыць. Я не ведаю. Так, давайте-ка вось гэта і... Блин, ну нік. 50% нейтральнага і 50% негатыўнага. Можем адпачыць на караблі і такім чынам магчыма вярнуць сабе энергію. Ага. Знізіць контракт, але гэта энергія. Блин, там карцей там стресс зніжаецца. Нам патрэбна есці, каб адпачыць. Давайте заплатим грошай, каб просто паесці і вернуць сабе энергію. Я, можа, занадта рана зараз гэта раблю? А? Я могу заплатіць, так. Оп, 2 энергіі вярнулі. Ну і на гэтым тады, я думаю, паспрабуем зараз адправіцца на гэтае заданне, адну з іх. Якое больш таннае. Так, 200 крыо. Узяць у каманду. Нельга ўзяць. Добра, а я магу наняць яшчэ людзей на гэтую справу? А, порт, дакладна, глядзіць порт. Тады шукаем сабе яшчэ людзей, пакуль не спяшаемся на працу. Згубілі энергію толькі, але трошки даведаліся пра порт. Ну, зараз дайсікі дрэнненька пайдуць. Оп. Даведаліся яшчэ пра порт. Добра, у нас скончыліся нашы ресурсы. Дайсікі ў сэнсе на сёння. Давайте, няхай наша каманда будзе шукаць крыо далей. Ну, нічога наша каманда не знайшла за ноч. Пакуль мы адпачывалі, энергія у нас на 2. Опа. На складзе можна папрацаваць. Але гэта зноў жа, мы не той, каб грузчык, нам складана такое рабіць. Давайте абярэм. Зноў жа, празмаўляем з камандамі тут. Я возьму на гэтую справу 4 гэтую, потому что я ожидаю пазітыўны результат, альбо хаця бы нейтральны. Так, усё даведаліся, сабралі. Мы даведаліся новае. Так, вы летите скрозь конкурс. Это что у нас такое? Калі вы ляціце скрозь док-залю, вы чуеце бойку. Шум павышаных галасоў праразае размову, якая даносіцца з прыстані крам. Глянуўшы ўніз па завулку, вы бачыце кучу фігур, якія крычаць крычаць адзін на аднаго. Вы бачыце аднаго чалавека ў сярэдзіне групы, акружанага, які адштурхвае астатніх, калі яны хапаюцца за сумкі, накінутыя на яго. Так, накінутыя на яго. Вам не падабаецца, як гэта выглядае. Але зноў жа,
Серафін казаў вам, каб вы былі незаўважным. Так, у нас есть два варианта. Выкарыстаць нашу силу, скажем так. Калі паляцім узрываць зорку смерти, я думаю, як бы мы тут просто ад голаду і холаду не скончыліся, разумееш? Я не думаю, што настолькі мы крутыя. Так. Мы можам уварвацца, але мы на гэта не вельмі здольныя, але мы можам за ўвагу іх пераключыць. І вось тут інтуіцыя наша трошкі дапаможа. Пазітыўны вынік, мінус стрэс. Вы аглядаецесь навокал, каб знайсці штосьці, што можа прарываць бойку. І бачыце тоўстыя ахладжаючыя трубы, якія знаходзяцца на сцяне алеі. Вы хутка спрабуеце зразумець сістэму і выбіраеце клапан, каб пачаць круціць яго. Пакуль вы гэта робіце, сістэма пачынае паслядоўна выпускаць вентыляцыю. Так. Ага. Сістэма пачынае паслядоўна выпускаць пару па завулку, моцныя узрывы набліжаюцца да групы. У завулку адбываецца барацьба, бойка, і вы бачыце, як фігура, на якую напалі, падае на падлогу завулка. Затым сцэна пакрываецца бледнай астуджальнай вадкасцю, і ўсё спыняецца. Аблокі асядаюць і кандэнсуюцца на трубах. Калі на гэта робіць, вы бачыце чысты завулак. Нападнікі ўцяклі, і адна фігура падлетае да вас. Я маркую, ты думаеш, што гэта было разумна. Мужчына кідае на вас суровы позірк. Ты або вельмі разумны, ён хістае галавой, ці... Што? Альбо вам вельмі пашчасціла, што гэтыя прамяні абмінулі мяне. Што гэта? Што ж з гэтага? Я дапамагаў. Мужчына смяецца. Ну, ён круціць галавой. Дзякуй, я думаю. Ён кідаецца, адштурхоўваецца і пралятае міма вас. Вы сачыце за тым, як мужчына улятае, а потым праз змене ён спыняецца і паварочваецца назад. Ён пацірае лоб, глядзячы ўніз. У чым ваша справа? Ён уздыхае. Магчыма, вы тут пачатку новенькі. Але хікспорт гэта не месца для дабрачынцаў. Рамансім яго? Вядома, рамансім. Так, Так, мне патрэбна дапамога. Мужчына падымае бровы. Дык вы шукаеце бяды? Ён круціць галавой. Ты трохі нешта памыліўся. Слухай, не будем боўтацца тут, добра? Мужчына паляпвае сябе па грудзях. Я Фемі. Так, ён уздымае з пляча адну сумак і штурхае яе да вас. Зрабіце сабе... Так, як гэта? Будьце трошки карысным. Пайшлі. Вы перакідваеце сумку праз плячо і ляціце за ім праз докі, слізгаючы міма залы для злучальных мастоў. Ён пролетае ў бакавы праход, азіраючы назад, каб праверыць, што вы ідзеце за ім, следуеце за ім. Потым ён спыняецца для докавага моста, які злучаецца з цьмяна-зялёным караблём з жоўтай разметкай. Вы глядзіце ў агляднае акно на яго дзіўную форму, падобна на катамаран, які, здаецца, складваецца з двух асобных корпусаў, звараных разам. Цымбал Крэш, кажа ён, і вы мяркуеце, што гэта назва карабля. Фемі, ты зноў бяздомных праводзіш? Маладая жанчына, ярка апранутая, слізгаючы, як гэта, пролетае, пацягваючыся, заплывае ў калідор. Яна глядзіць на цябе, без крыўд. Ну, вось, бачце, мы нас ужо адразу бомжом пазналі. Не, Фемі круціць галавой, гэта ён сціскае цябе за плячо. Дапамог мне адбіцца ад нейкіх хікспортаўскіх падонкаў, пакуль ты была занята загарам. Не уздымае брыво. Я ўпэўнена, што ты з ім справішся, старэйшы брат. Яе бойкі адказ хавае ўспышку заклапочанасці, якая прабягае на яе твары. Вы не можете сказаць, ці заўважыў гэта Фемі. Не паварочваецца да вас. Дзякуй.
Яна міла усміхається. І брата мне шкада. Яна кидає на його позірк. Тільки увогуле. А, у сенсі, я вибачаюся за моєго брата. Ну, цалком. Ні, мармича Фемі. Тепер хопить. Ён тягнецца, бере сумку, якую вынеслі. Не закатвае вочы і... закатвае свае вочы, але маўчыць. Актары Роу не прыняў бы іх. Фем падымае сумкі. Я збіраюся загрузіць іх назад. Можа, мы знойдзем ім прымяненне. Ён паварочваецца зноў да цябе. Дзякуй за дапамогу, Сліпер. Ён рашуча ківае. Не тое, што я чакаў. Ён ляскае па кнопцы дзвярэй моста і кідаецца ўздоўж стыковачнага пастыковачнага моста на шляху да Цымбал Краш. Не глядзіце на цябе падняўшы бровы. Я спадзяюся, мой брат пажартаваў, ці вы сапраўды дапамаглі яму? Я паспрабаваў. Дзякуй. Яна глядзіць зноў на карабель. Майму брату спатрэбіцца... Мой брат мае патрэбу ў дапамозе больш, чым ён у гэтым прызнаецца. Што ты маеш на ўвазе? Яна напружваецца. Я не ведаю, што яна усміхаецца нацягнутай усмешкай. Я не павінна была нічога казаць. Яна робіць паўзу, разважае. Я хачу у вас нешта спытаць. Яна робіць глыбокі ўдых і затым кідае на вас прамой позірк. На што яна... Для чаго яна збіраецца? Ну, па тыпу, што яна збіраецца вам сказаць? Ты шукаеш сабе каманду? Яна адводзіць погляд. Прабач за непасрэднасць, але, здаецца, вы калі на экспорт, магчыма, вы за экіпажам. Магчыма, вы з экіпажам ужо. Яна спыняе сябе. Я маю на ўвазе, магчыма, вашаму экіпажу патрэбны экіпаж? Можа, вы яго шукаеце? Я шукаю. Яна ёй складана, яна з усіх сіл спрабуе схаваць сваю усмешку. Не глядзіце зноў на карабель, потым на вас. Слухай, я скажу шчыра, быць у камандзе з маім братам прыемна, але ён мяне душыць. Яна хмурыцца ад уласнай праматы. Разумееце, я ўжо не дзіцё, але ён усё яшчэ бачыць мяне такой. Яна паціскае плячыма. Я магу паказаць яму, што магу справіцца, даць рады самастойна. Мне патрэбен вопыт. Мне трэба заключыць некалькі кантрактаў. Яна кідае вам на рашучы позірк. Што скажаце? Я аб гэтым падумаю. Я яшчэ і добры зборшчык, кажа яна. Вы можете я магу вам дапамагчы. Яна усміхаецца. Я магу заўважыць рэчы, знаходжу праблемы, шляхі. Ён складае рукі на грудзях. Я ведаю, што раблю. Ты мяне добра навучыў. Яна зноў глядзіць на карабель. Просто падумайце, добра? Дазвольце мне праявіць сябе. Раптам з карабля даносіцца рэхам крык. Фемі. Так. Фемі. Ён нервуе вас абодвух. Не глядзіць у яго напрамку. Мне трэба ісці. Яна штурхоўваецца ад стыковачнага моста. Я буду чакаць. Праблем мы і самі знаходзім, мне блага. Так. Ну, у прынцыпе, вось зараз мы зрабілі некалькі праверак, і мы як бы шукалі, увесь гэты час на працягу там некалькіх дзён шукалі кагосьці, проста аглядалі порт, так? Мы яшчэ пачалі гэта там да таго, як знайшлі сабе кантракты і вось гэта ўсё. І атрымліваецца, мы як бы нашымі праверкамі па крыху праціснулі сюжэтную лінію допраў. Вось, і вось зараз мы знайшлі сабе яшчэ чалавека, які патэнцыйна можа трапіць у каманду. То бок атрымліваецца, як бы неважныя моманты, яны, па-за гісторыяй, яны пакідаюцца як бы на проста на нашы праверкі, які мы час ад часу праходзім. Вось, і на наше меркаванне, што мы будзем рабіць сёння, так? І пры гэтым мы атрымліваем сабе вось такія міні-гісторыі, якія пакрыху развіваюць, і мы разумеем, за чаго ў нас там член экіпажа дадаецца, напрыклад. Ну, у першай частцы было новыя сувязі з новымі людзьмі, скажам так, дапамагала. Не кідае на вас апошнім позірк, адыходзячы, а затым знікае ў док-масце, пакідаючы вас аднаго ў калідоры.
Добра, у нас ёсць новая, што цікава, лакальны працаўнік мясцовы. То бок тут ёсць хутчэй за ўсё два тыпа працаўнікоў, якія з вамі будуць лётаць назаўсёды, а ёсць тыя, якія толькі ў гэтай мясцовасці вам будуць дапамагаць. Ну і часова на працу нешта рабіць. Так. Добра. Давайте-ка паглядзім. У нас зараз па рэсурсах мы можам у прынцыпе накіравацца ў гэты першы квест, скажем так. На мапу паглядзім. Мы можам да яго накіравацца. Вось, і мы можам, у нас з'явіўся новы працаўнік, так? Мы плюс яшчэ квест адзін выкінулі. Ну, выкінулі, в сэнсе зрабілі. Вось, наша каманда ў выніку 2 персанажы. І, ну, у прынцыпе, толькі Джуні мы не можам сабе дадаць, таму што яна згодна толькі на тую працу, на якую хлопец, карацей, нас гэта накіраваў. Ну што тады? Паляцелі, мне падаецца, я не вельмі бачу альтэрнатываў. Захавацца я не магу, таму як атрымаецца, можа памрэм. Можа, недастаткова падрыхтаваўся. Гэтая задача нешта зрабіць з маяком. Вось. Маяк запрацаваў нешта блізка каля станцыі і бянтэжыць ён, я так разумею, можа прывабіць кагосьці, я не ўпэўнены. Яны ждаюць, каб ён адключыўся. Вось на гэтай станцыі. Гэта дрон. Серафін заўважае крыніцу сігналу спачатку. Святло толькі крыху прабіваецца скрозь яго цёмнае, як гэта, пераліваецца так, hull plating, гэта, як гэта, знешні, карацей, корпус, карацей, вось. Ён заўважае крыніцу сігналу, святло ледзь прабіваецца скрозь цёмны корпус. Асаблівасць дызайну, якая паказвае на яго схаванае выкарыстанне. Ну, як гэта? І асабісты дызайн, якая паказвае яго як гэта, карыстанне для скрытнасці. То бок ён павінен быць незважным. Вашу увагу прыцягвае ўспышка, і ўбачыце шчыліну ў корпусе, праз якую пульсуюць чырвоныя агні. Паранены. Серафін хістае галавой. Хацелася б, каб яны скончылі сваю працу. Ты бачыў такое раней? Серафін азіраецца на вас праз плячо і кажа, мы бачылі такое раней. А ты? Няжо ты? Ён уздыхае. Выбач. Я ведаю, што гэтым ты не павінна. Ён глядзіць на дрона. Лайнбер мусіў нас папрацаваць над адным у бухце цёмнага боку. Дарксайд. У бухце Дарксайда. Хоць гэта быў ледзь усяго толькі абалонка, разброеная і дэактываваная. Ён прымусіў нас шукаць у яго вантробах, ну як это, разабраць яго вантробы. Нават той даваў мне мурашы, і у яго ўжо было вырвана ядро. Ён паштурховы карабель бліжэй. Гэты яшчэ жывы. Конвей не цалуе свае зубы, kisses her teeth. Ну, добра. Карпаратыўныя падонкі. Вы кідаеце на яе позірк і бачыце агонь у яе светлых вачах. Яны нават не адважваюцца прыйсці сюды і самі выціснуць нас. Усё гэта проксі і дроны. Яна круціць галавой. Тыповыя баязліўцы Корбрэд. Я так разумею, гэта карпаратыўныя вырадкі. Ты сутыкаўся з імі раней? Яна глядзіць на цябе. Ну, можна сказаць так. Яна глядзіць на дрон. Так. Яна глядзіць... Вы побачыце, што я ні на секунду не адвяду вачэй ад гэтай штукі.
Серафін асцярожна падводзіць карабель бліжэй, вы назіраеце за беспілотнікам. Сістэма цяпер поўная гэтых рэчаў, выконваючы місіі для сваіх аператараў. Аднак рэдка можна ўбачыць аднаго ў поясе. Магчыма, атрымаў удары падчас сутычкі з наймітамі Сенет Стат. Не ведаю, што за яно. Падобна на тое, што ён усё яшчэ дрейфуе, большасць сістэм абарваная, але паглядзіце, вось, ён тыкае пальцем у бок чырвонага святла на далёкім баку дрона. Ён усё яшчэ вяшчае і, магчыма, нават прымае. Як мы яго адключым? Ці можа ён нас атакаваць? Малаверагодна, Серафін усміхаецца. Калі б можна было, ужо б нас узарвалі. Ну, гэта супакойвае, не выглядае нервовай. Серафін збліжае вас. Што я памятаю з працу Дарксайда, гэта тое, што цэнтральнае ядро і масіў вяшчання павінны былі быць адключаныя, каб забіць гэтыя рэчы. Ядро адключыць лакальныя сістэмы, а масіў вяшчання разарве сувязь з аператарамі Конвэй, Серафін глытае. Але вы можете паспрачацца, што гэтыя сістэмы... Вы можете паставіць на тое, што гэтыя сістэмы абаронены. Даць Серафіну патлумачыць. Вашу увагу раптам прыцягвае дрыготка ад беспілотніка, падобная на дрыгу, якая праходзіць па ўсёй яго даўжыні. Ну, не дрыгва, а ў сэнсе трэмор. Гэтая штука створана для выбуху, Сліпер. Ён хмурыцца. Мы ідзем павольна і асцярожна, не чапаем нічога, пра што не ведаем. Пороч Данія. Чула гэта? Зразумела, яна выглядае шчырай. Серафін прыносіць... Серафін спыняе карабель. Дастаткова блізка... Так. Поўзнав... Дастаткова блізка, каб вы маглі перасекчы адкрыты космос і дабрацца да корпуса беспілотніка. Давайте апранацца. Вы накіроўваецеся ў шлюз, каб падрыхтавацца. Калі вы апранаецеся, вы думаеце пра карпаратыўную вайну, якая адбываецца ва ўнутранай сістэме. Вайна, з якой быў выгнаны гэты беспілотнік. Тут, на беразе канфлікту, самая вялікая небяспека ў тым, што гэтыя абломкі і бруі, якія плывуць разам з прылівамі і арбітамі сістэмы, могуць у адзін цыкл прынесці за сабой і вайну. А зараз пояс знаходзіцца па-за яе дасяжнасцю, але гледзячы на пальсуючы чырвоным дрон, гэта не дае вам асаблівага камфорту. Добра. Вітаю вас... Зноў туторыял. Добра. Вітаю вас на вашым першым кантракце. Пакуль вы на кантракце, вы можете назначыць 2 дайса для кожнага мембера каманды, ну, члена каманды, а так же сама, як вы будете выкарыстоўваць вашыя дайсы. Звяртаць увагу на здольнасці вашай каманды, каб выкарыстоўваць іх эфектыўна. У некаторых выпадках каманда будзе атрымліваць стрэс каманды. Калі іх стрэс поўны, вы больш не зможаце выкарыстоўваць іх, каб рабіць дзеянні. Так, пакуль вы на кантракту, ваш запас энергіі будзе аўтаматычна папаўняцца кожны цыкл і выкарыстоўваючы вашыя прыпасы. Калі вашыя прыпасы скончацца, вы і ваша каманда пачне атрымліваць адзін стрэс у кожны цыкл. Ага, окей. Так, кантракты также маюць свой стрэс кантракту. Калі гэтая шкала запоўніцца, кантракт праваліцца. Удачы. Цудоўна. То бок мы літаральна ў гэтай кропцы, і мы павінны зрабіць усё і зваліць адсюль. Зразумеў, таму нам патрэбна было рэальна набыць прыпасаў як мага больш, чым больш, тым лепш. Літаральна ў ідэале максімум. Так. У нас ёсць 2 кропкі ўвахода. Адна з іх гэта пашкоджаны корпус, а другая гэта паспрабаваць праз... Там спецыяльны люк ёсць для доступа. Магчыма, люк будзе добра абаронены і можна пранікнуць праз раздробленую частку, але там свая небяспека ёсць. Мы плюс-мінус там хакер, не хакер, але мы разбіраемся ў тэхніцы. Таму хутчэй за ўсё нам лепей праабысці нейкія абароны, якія будуць скрозь люк. Так што давайте паспрабуем скрозь люк палезці.
Так. Так, перапраграмаваць люк. Гэта вось мы можам зрабіць. Трошки рызыкоўна, але... Блин, я бы дайс, можа, шастерочку нашу пакінуў на вельмі крайні выпадак. Давайте вось так попробуем. Так, доступ да кансолі. Ага, нам спатрэбіцца да халеры гэтага доступу, каб гэта зрабіць. Так. Угу. Блин, гэта выглядае як да халеры працы. Глядзіце, якая справа. У нас ёсць дайсы іх, але ж нават з імі результат можа быць далёка не гарантаваны. Блин, ну давайте паглядзім, што тут хаця бы з гэтага боку. Ну, у нас не тое, каб лепей значна. Не, ну тут трошки ёсць. Можна праслізнуць у гэтым самым, у пашкоджаным корпусе можна праслізнуць, але калі мы трафім туды, куды ісці? Як мы знойдзем гэта самае антэну. А на караблі мы можам рабіць не халеры. Ну, так, нічого цікавага. Добра. Ну, план наступным тады давайте. Мы будзем прорывацца ўсё ж такі праз люк, мне падаецца. Блин, тут такія результаты, такія сабе. Ну, давай, калі ласка. Так, доступ да кансоля ёсць. Будем усё ўкідываць сюды. Мне падаецца, на наши найвышэйшыя шансы. Адзінае, што вось зараз я выкарыстаю ўсе свае добрыя дайсы, якія мне выпалі. Вось, на палову мы доступ атрымалі. Але куды я потым без гэтых дайсаў? У мяне засталося, у мяне ёсць дайсікі засталіся. У мяне два дайса па один, ну, один, два. У чэла, які не спецыяліст па ўзлому і нічым мне тут не дапаможа, у яго па два засталося, і у дзяўчынкі, якая таксама не спецыяліст па ўзлому, яна і адзінка засталася. Вось з адзінкай што будзе тады? Нават з маім паляпшэннем гэта будзе ў лепшым выпадку 50 на 50 паміж нейтральным і дрэнным. А з адзінкай дык увогуле, мне падаецца, будзе капзда. Блін, рызыкаваць і не рызыкаваць? У нас просто яшчэ, глядзіце, якая справа. Калі мы шмат, я так разумею, памылак дапусцім, у нас усё выбухне нахрен. Магчыма, варта просто спыніцца на гэтым на сёння і спыніць цыкл. Мы можем нешта парабіць тут? Мы можем паспрабаваць стрэс знізіць. А, гэта не дасць тут нічога. Давайте тады адпачываць. Канец цыкла. Перакінем дайсікі. Мы хоць і выкарыстаем гэты запас, але шансаў, што падарвецца ўсё менш будзе. О, мы 2 шасцёркі выкінулі. Вау, кайфы. Так, тады пралазім тут далей. 100% гэта самае. Добры вынік будзе. Ёсць. Мы зараз прорвемся, вельмі блага. Падчас контракту вы можете выкарыстаць сваю асабістую здольнасць. Один раз за цикл. Каб дапамагчы вам у складанай сітуацыі. Так. Націск дае вам один стрэса, але дасць вам перавагу ў залежнасці ад вашага класу. Вы можете выкарыстоўваць вашу канфігурацыю. Так, ага. І нельга выкарыстоўваць. Зразумеў, у нас ёсць статус, калі мы вось на кантракце і ў хабе. І я магу зараз падчас кантракту, моя канкрэтна здольнасць, гэта канфігурацыя нельга, а дзе націснуць? У які момант я... А, вось она здольнасць, злева зверху. А мы атрымліваем один стрэса, але мы перакідваем один з нашых найніжэйшых дайсаў, то бок, ну, двойку, напрыклад. Так што, ў прынцыпе, мы... Ну, зараз канкрэтна неабходнасці высокай няма, але ж, гэта круто. Мы можам так прасунуць усё. Так. І апошняе. Калі нам пашчасціць, мы літаральна зараз і скончым. Так, пролезли. Ёсць.
Вы чуеце бліпінг, як яно? Піск? Сігнал, карацей. Сярод пакояў, ну там, камер і кабеляў унутры беспілотніка нешта пачало адлічвацца. Упс. Хлопцы. Праз камунікацыйны канал касцюма даносіцца шыпячы голас Ніі. Хто-небудзь яшчэ гэта чуе? Таму што я пачынаю нервавацца. Гаўно. Голас Серафіна далучаецца да яе. Вось што мяне хвалявала. Мы што, аблажаліся? Я не ўпэўнены. Серафін панізіў голас да шэпту, быццам гэта магло змяніць сітуацыю. Альбо гэтая штука збіраецца адправіць сігнал бедства, альбо яна вось-вось выбухне. Цудоўныя альтэрнатывы. Нам патрэбна вельмі хутка вырубіць гэтую сістэму. Ён робіць паузу. Пасля гэтага мы адправімся на іншы бок, таму што я магу паспрачацца, што там нас таксама чакае сюрпрыз. У нас усё ў парадку? Не гучыць напружана. Я вяртаюся на карабель, ці што? Серафін урываецца. У нас усё добра. Ці гуляў я першы? Я прайшоў першы, але, на жаль, не на стрымах я яго праходзіў. Я яго прайшоў яшчэ да таго, як, па-моему, пачаў стрыміць. Так што... Вось, першы я гуляў, я прайшоў. Серафін урываецца. У нас усё добра. Мы працягваем. Ён прарывае канал. Вы знаходзіце на імгненні ў цішыні. Добра, час разабрацца з гэтым хутка, а потым перайсці на іншы бок, пакуль што-небудзь не здарылася. Добра, спрабуем. Так, у нас ёсць, я так разумею, у нас гэта 3 цыкла, альбо што? Нам літаральна патрэбна гэта зрабіць за нейкі пэўны час. Добра, у нас у Ніі падыходзячая здольнасць, таму яна можа паспрабаваць адключыць бэкап. Так. Яна... Чакайка, яна зрабіла? Не, вось он. Адключыць ядро. Яно яе атрымалася адзін прагрэс атрымаць на гэтым. Што я яшчэ магу? 4, гэта даволі мала. Так, у яго будзе верагоднасць негатыўнага рэзультату. У Ніі вось гэта яшчэ не было гіп, можа атрымацца. Давай. Атрымалася, я надключыла ядро. Поўнасцю не проста малайчынка. Яна сама ўсё зрабіла. Чакайка, атрымліваецца, я зрабіў адну палову гэтага ўсяго, так. Але мне патрэбна з іншага боку ўсё выкарыстоўваць. То бок гэтага недастаткова, мне ўсё роўна патрэбна лезці з гэтага боку, нягледзячы на тое, што там я ўжо ўсё зрабіў. Ага, мы адключылі ядро, і нам усё роўна патрэбна да гэтага самага, да часткі з антэнамі дабрацца. І гэта можна зрабіць толькі праз разбурную гэтую частку. Ну, халера. Давайте пакрыху тады. Трошки пашырым тоннель, праход. У нас Серафін у гэтым шарыць трошки. Так, у дрона з'явіўся трошки стрэс. Гэта быў адзін правал. Не падабаецца. Давайте паспрабуем перакінуць дайсікі нашы. Мы, можа быць, яшчэ знойдзем шлях. Оп, перакінулі найніжэйшы дайс, і мы атрымалі трошки стрэсу, але мы можам зараз паспрабаваць гэтую штуку зрабіць. Гэта толькі пазітыўны рэзультат тады атрымліваецца. Так, ёсць. Блин, нам же до халеры гэтых пунктаў набрацца прыйдзецца. 50% нейтральная, 50% негатыўная. Я бы нават не рызыкаваў, можа быць. 50% негатыўная, 50% нейтральная. Давайте адпачынак. У нас припасы яшчэ ёсць, я думаю, мы дадзім рады, калі адпачнем просто. У нас припасаў яшчэ трошки ёсць. Так, добра. Пачынаем далей калупацца ў дроне. У
У мяне ёсць мае дайсы, я іх пакуль карыстаць не буду. Пакуль скарыстаемся дайсамі Ні і Серафіна. Не, калі ласка. Пашукай шлях скрозь гэтага дрона. Ёсць. Прасунуліся глыбей. Ёсць верагоднасць, што праваліць, але, ну, давайте... Няхай паспрабую. Там 25% толькі дрэннага выніку. Это яшчэ можна з гэтым жыць. Блять, вы бачыце. Халера. Ладно, не такі ўж і нізкі гэта... Не такая ўж і нізкая верагоднасць. Ладно, у нас застаецца яшчэ 2 правала. Я спадзяюся, он не выбухне. Так, тут 25. Давайте, можа, я сваімі дайсамі зараз доб'ю яго. Так, ёсць. Яшчэ шукаем далей шлях скрозь яго. Астатнія, якія я магу толькі прапанаваць, усе будуць мець верагоднасць 25%, што правал будзе, таму лепей не будзе. Шчыра. Давай. Яшчэ адзін правал. Дых. 2 правала на 25%. Ситуацыя пагаршаецца. Да блин. Ён збіраецца выбухнуць, так? Мне не пашанцавала 3 разы на 25% трапіла ў чырвоную зону урадок. Цёмная паверхня дрона ўздрыгвае пад вамі. Чырвонае святло ўспыхвае на ім, пульсуючы з разрываных адтулін у скуры. Вы азіраецеся і бачыце сілуэт Серафіна насупраць карабля, ужо па-за дроном. Ён вядзе Нію за сабой, хапае яе за касцюм і накіроўвае да шлюза. Ён глядзіць назад на вас. І вы разумееце, што ў вас бяда. У вас няма выбару. Апошні рывок. У нас ёсць 25 верагоднасць на пазітыўны результат, 50 на нейтральны і 25 на негатыўны. Спрабуем. Негатыўны результат. Стрэс. Вы адчуваеце... Як гэта? Базінг. Вы адчуваеце гудзенне, якое пранікае праз корпус. Калі на хвіліну разлічваеце сваю траектору, буравая карабель здаецца такім далёкім і такім маленькім, і вы вагаецеся, не ўпэўненыя, што зможаце зрабіць гэты скачок. Пульс праходзіць скрозь вас, на імгненне адключаючы вашыя пачуцці. Вы адчуваеце дрыжыкі ад болю, а потым зусім нічога. Вы плывеце ў цемры, у цішыні. Удар з караблём. Вы прачынаецеся ад удару з караблём і выцягнецеся за руку. Вам даецца знайсці такую і... Як гэта? Так. Вы як гэта, не за руку, а ў сэнсе за ручку, у сэнсе, як дзе можна утрымацца. Вось, вам удаецца знайсці такую і прыціснуцца да карабля, твоё цела крычыць ад болю. Вы глядзіце назад і бачыце дугі энергіі, якія зіхацяць па цёмным корпусе беспілотніка. Ні, Серафін чакаюць у вас ля шлюза. Серафін асцярожна праводзіць вас і пераключае сістэму. Ну, як мінімум, дрон памёр. Неупэўнена прапануе не. Гэтая штука больш не вяшчае. Ну, тэхнічна мы выканалі заданне. Вы глядзіце з-за акна шлюза на беспілотнік, яго корпус цяпер адыходзіць, выліваючы свае складанае нутро у пустэчу. Вы пацяраеце руку, адчуваючы прыступу болю. Не самы просты спосаб скончыць кантракт, але ён выканан. Мы атрымалі стрэса проста кабзда, я не ведаю, наколькі гэта ўплывае. Я так разумею, што мне патрэбна будзе адпачываць яшчэ да халеры часу за гэтых пашкоджанняў усіх. Ну, ляцім назад, варыянтаў няма. Так. Што я павінен, як я павінен скончыць кантракт? Это па тыпу канец цыкла я павінен зрабіць, альбо як? Ага, мінус 5 стрэса пад час падарожжа. Добра, мне падаецца, мы зрабілі ўсё, можам ляцець.
Ау. Оу, глядзіце, у мяне адзін з дайсаў пашкодзіўся. Упс. Так. Вы атрымалі пашкоджанне сваім дайсам з-за стрэса. Калі ваш дайс будзе выкінуты ў пачатку цыкла, ваш стрэс кажа, ці атрымаеце вы пашкоджанне ці не. Высокі стрэс азначае высокія шансы пашкоджанняў. Белыя маркеры над стрэсам паказваюць, якія лічбы будуць шкодзіць вашым дайсам, калі вы іх будзеце выкідваць. Так. Кожны дайс мае 3 здароўя дайса. Калі яны апускаюцца до нуля, дайс разламаецца, і ім патрэбны ремонт перад тым, як яго можна выкарыстаць зноў. То бок стрэс у ідэале атрымаць заўсёды на нуле, але гэта, я так разумею, хутчэй за ўсё будзе амаль немагчыма. Ну, ведаючы, наколькі гэта даволі такая непазітыўная, скажем так, гульня, то хутчэй за ўсё ламацца мы будзем. Пасля стыкоўкі ў іх экспорт Серафін дазваляе кіраваць, адпускае элементы кіравання і адкідваецца на спінку крэсла. Не нахіляецца да цябе. Дзякую, сліпера. Яна цягнецца. Я ведаю, што ты рызыкнуў за мяне. Дзякую за дапамогу. Не усміхаецца заразлівай усмешкай. Добра адчуваць, што як гэта? Прыемна, што кантракт скончаны. Серафін усміхаецца. Як мы гэтым і не зрабілі. Складана не пагадзіцца. І чуваеш сабе лепш, калі кур'ер экспорта прыходзіць са скрыняй поўнай грошай. Магчыма, Лайн усё яшчэ палюе на вас, але гэта павінна дапамагчы вам закінуць. Так. Як гэта? Дазволіць вам пазбегнуць яго сетцы. Раптоўна вы чуеце знаёмы голас. Не я. Фемі прылетае ў поле зроку, набліжаючыся з доўкаў. Ён фіксуецца на вас позіркам. У што ты гуляеш, сліпер? Не хацела прыйсці. Вы збіраецеся сказаць, але ніба не плыве наперад, перарываючы вас. Не кідайся тут, Фемі. Я магу самастойна прымаць рашэнне. Яна азіраецца на вас. Сліпер паверыў мне на слова, і я ўдзячная за гэта. Фемі кіпіць. Яны ведаюць? Ён паварочваецца да цябе. Што ж, калі вы працуеце на сліпера, я спадзяюся, яны добра табе заплацілі. Не глядзіць, адводзіць позірк. Ну, я паспытала, так што Фемі ухмыляецца, усміхаецца. О, значыць, яны табе не плацяць? Серафін скрыжаваў рукі. Давайте трымаць гэта... Давайте быць цывілізаванымі. Вы разумееце, што гэта першы раз, калі ён... вы разумееце, што гэта першы раз, калі ён сустракаецца з Фемі. Калі мы будзем тут цывілізаванымі, здаецца, што не павінна мець сваю долю. Так, Фемі фіксуецца на вас суровым позіркам. Я думаю, што ў Гугле гучыць дзіўна, што мы не заплацім яе грошы. Так што, ну і Гугле. Кантракт пайшоў трошки не так, як планавалася, але без нее мы бы нават да таго не дабраліся, так што заплацім ёй. Вы берете каля чацвёртай часткі грошай са скрыні і працягваеце іх не. Яна сарамліва прымае іх. Ну добра. Фемі усміхаецца. Мы тут скончылі. Ён паварочваецца, каб сысці. Не ціха кажа выбачэнне, ідзе за Фемі праз докі. Серафін глядзіць, як яны ўходзяць. Ты дакладна ведаеш, як абіраць іх сабе, сліпер? Ён круціць галавой. Ён адварочваецца і накіроўваецца назад па доку масту. Я просто спадзяюся, што калі нам трэба будзе выбірацца адсюль, у нас не скончыцца. Так, пачакайце. I just hope we aren't going to end up as stack of... Я спадзяюся, што калі нам пазарядна будзе адсюль збегчы, у нас мы не скончым без недахопу невялічкай колькасці крэдытаў.
Так, мы зарабілі сабе трошкі досведа, двоечку, калі дакладна. 2 пункта. Гэты 2 пункта можна выкарыстаць на паляпшэнне нашай здольнасці асабістай, якая можа перавыкідваць нам дайсы. Вось, на кантрактах. Пры гэтым яшчэ у нас на выбар толькі адна здольнасць. Адна з іх гэта павялічыць колькасць дайсаў, якія мы правыкідваем. Гэта 2 самых найніжэйшых дайса. Можна зрабіць замест аднаго. Альбо на выбар, каб мы не атрымлівалі пашкоджанняў, калі будзем перавыкідваць гэтыя дайсы. То бок, вось гэтыя пашкоджанні, якія мы зараз атрымалі на дайсе, каб мы не рызыкавалі тым, што мы пашкоджанняў яшчэ больш атрымаем, калі перавыкідваем іх здольнасцю. Альтэрнатыва гэта пачакаць, пакуль мы не набярэмся 4 у гэтых узроўня, так? І мы сабе падвысім яшчэ больш верагоднасць. Я думаю, што трэба накапіць і ўзяць сабе максімальную вось гэты інтэрфейс, павысіць да максімальнага. Таму у нас з гэтым у нас нават самыя слабыя дайсы стануць карыснымі, і мы можам іх выкарыстоўваць у пэўных праверках. Ось, я тут думаю, гэта падвысіць нашы шансы, спецыялізіруе нас, скажем так. Я думаю, мы набярэм. Вось. На гэтым у гульне захаванне як бы аўтаматычнае заўсёды. На гэтым я буду скончваць, захоўвацца мне няма неабходнасці. Я сустрэнуся, мы пабачымся з вами заўтра. Давайте невялічкі яшчэ, што ў нас па падзеях. З панядзелка я перанесу стрымы на раніцу. Гэта будзе прыкладна о 12 па Мінску. Гэта будзе таксама, ну, альбо 10 па Польшчы, па Варшаве. І атрымліваецца, я буду перанесу ўсе стрымы на гэты час. Магчыма, я змагу вярнуць нейкія стрымы потым на вечар і змагу нейк чаргаваць іх, але пакуль мне шмат чаго невядома і ну, будзем глядзець. Будзем арыентавацца прыкладна на тое, што буду стрыміць толькі па раніцах з нейкай верагоднасцю ўсё ж такі. Вельмі шкада гэтага часу, бо ну, навекі не атрымаецца ўжо стрыміць. Вось, глядзім, хто у нас чым займаецца. У нас на Твічы зараз ёсць Тодді у Poppy Playtime, Ватафака у сквадзе, Лепус у Kingdom Come Deliverance 2, Шаграэль у Кіберпанку 2077 і Зелайдіскек гуляе у нейкія дэмкі. Я не ведаю, тут не адзначана агульна неяк. Гэта самая катэгорыя адзначана. Давайце да Тодді, ён там у Poppy Playtime вельмі жадаў пагуляць. Не мог утрымацца, нават учора збіраўся, але нешта там пайшло не так са стрымом па Поппі. Вось, я так разумею, што гэта яна, калі я не пераблытаў. Можа, не яна. Вось, добраненька, перадаю вас Тодді. Пабачымся з вами заўтра. І заўтра у нас апошні дзень галасавання, так што па выглядзе перамогуць адначасова у нас і катлеткі, і гэтыя самыя, і Mass Effect. Калі так адбудзецца, то будзем гуляць у Mass Effect, а стрым на катлеткі я ўжо па краху рыхтую. Спадзяюся, змагу абвясціць, калі ён канкрэтна будзе. Калі так адбудзецца, калі ў нас не знойдзецца хтосьці, хто пераб'е. Ну, паглядзім. Добрага вам вечара.